Пам-пам-пам. Відзік. Агулам мяне пачало апошнім часам раздражняць тое, што ўсіх усё раздражняе. Хто бы што не зрабіў, знойдзецца мільярд чалавек, якіх гэта ці абразіць, ці зачэпіць, ці не спадабаецца, ці я культура скасавання цябе дапекла. Я знайшоўся ўжо, я ў разгубленасці, я ўжо не ведаю, як на гэта рэагаваць. Тыпу раней я ведаў, што такое светлае чорнае, добро зло, ну тыпу нармальна, ненармальна. Зараз я настолькі разгубіўся, я ўжо не разумею, можа я дурны, можа яны ўсе дурныя. Кожны дзень настолькі супярэчныя рэчы сустракаюцца, што просто стаіш ты такі. Я ўжо не ведаю, што мае думкі, што я думаю на гэты конт. Разумееш, я настолькі ўжо ўсім гэтым паплавіўся. Карацей, хто не ведае, быў трэйлер, не трэйлер, гэта відэа нейкая, ці прамоушн, ці анонс, рэклама. Там рэклама, карацей, нейкая рэклама iPad, наколькі я памятаю. І значыць, там у відэа вялікі прэс завадскі, ён, значыць, ён прасуе усякія розныя там прылады музычныя, розныя там дэвайсы. Карацей, усё нібыта ён паказвае, што вось усё, чым мы карыстаемся, сабрана, спрасавана у адзін iPad, і вы там можаце і глядзець, і слухаць, і маляваць, і карыстацца. Ну, карацей, вось гэта ўсё, чым можа займацца чалавек, усё спрасавана ў адно. Так, тыпу, вось яно зараз яно ўсё спрасуе, можа быць, яно там выглядае, як он ўсё ламаецца, і па выніку прэс падымаецца, і там, значыць, ляжыць гэта iPad. Ну, рэклама і рэклама. Зразумела, людзі абурыліся. Всё. Ну, тыпу, людзі абурыліся, ну, тыпу, што пачаліся заходы, зразумела, пра знішчэнне там мастацтва, пра тое, што пра штучныя інтэлекты, пра тое, наколькі гэтыя карпарацыі гэтых бедных мастакоў прыціскаюць. Вось гэта ўсё просто ў адну кучу паскідвалі. Усе, значыць, зноў это самае не тое ўсё робяць. Па мне гэта просто ролик. І я пра гэта бы, можа быць, нават бы і не ўспомніў, каб сёння не ўбачыў яшчэ відэа, дзе Samsung нібыта паказвае ролик. Ты бачыў гэта? Дзе Samsung, значыць, ролик, нібыта дзяўчына, наколькі я яго там цалкам не глядзеў, я убачыў нейкі там адрыўкі, яна, значыць, збірае там нейкія ўзгеты раструшчаныя там нотны стан, нешта знаходзіць, нейкую гітару раструшчаную ці што, і пачынае граць на гэтым усім, ну, тыпу, на гэтым самым, з гэтым самым прэсам. І вось, creativity cannot be crushed, тыпу, крэатыўнасць не разруйнаваць, і мы, Samsung, вось такія ўсе за крэатыўнасць. І, па-першае, хочу сказаць, ну, які ж вы, блядь, крывадушныя. Ну, дзе, калі было такое, каб нейкі такі настолькі велізарныя кампаніі былі за нейкую крэатыўнасць, каго бы хвалявала нейкія асабістыя нейкія праблемы. І Samsung знаходзіцца на тых же самых планцы, як iPhone, па жаданнях зарабіць грошы. Не трэба мне распавядаць казкі пра тое, што вы хвалюце за гэтую дзяўчыну, якая грае на гітары, і за яе жыццё, і, у прынцыпе, за ўсё, што яе хвалюе. Гэта вось, і карацей, мяне все это бурае. Меня бурае, што ўсе абураюцца. Вось гэта меня бурае. Тыпу, на ўсё можна абурыцца, ну, просто, ну, на ўсё. Я на колер, не ведаю, чаго можна абурыцца, просто. Ну, і мяне гэта, все, я все сказал. Давай, цяпер ты скажыш, у чым яны былі меліярацыю. Хто з іх, хто увогуле? Ну, па-першае, зразумела, Samsung са сваім свіным рылам таксама такі, ой, мы не такія, як Apple. Мы не такія, так, я не такая, я чакаю трамвая. У іх таксама ёсць планшеты, якія таксама разлічаны на нейкія, ведаеш, такія крэатывіці, людзі, якія хочуць працаваць з этой крэатыўнасцю. Другі бок гэтага, проста, што яны скарысталіся гэтым для сваіх маркетынгавых цэляў, каб чарговы раз неяк адбудавацца ад Apple, але праблема ў тым, што Apple ні ад кога не трэба адбудоўвацца, яны самі па сабе існуюць, гэта вось такім кампаніям, як Samsung, даводзіцца рэагаваць на тое, што адбываецца ў свеце Apple, таму што гэты свет занадта вялікі, каб яго можна было ігнараваць. Па-другое, што не так з гэтай рэкламай, што занадта, тыпу, груба ўсё зроблена, тыпу, не выглядае неяк агрэсіўна? Ну, яно выглядае, ведаеш, не ў час гэта выйшла рэклама.
Магчыма, калі б гэта было гадоў 5-10 таму, гэта б успрынялася цалкам адэкватна, але зараз, калі ў нас ёсць штучны інтэлект, які сапраўды у многіх людзей выклікае такі экзістэнцыяльны крызіс і неведанне таго, тыпу, як мы далей будзем жыць з гэтым інтэлектам, заменіць ён мяне ці не заменіць. Адзін толькі ты са сваім, я толькі зайшоў у IT, а ўжо трэба выйсці. І зараз вось такі нерв існуе ў грамадстве, на якім вырашыла, ну, незаўчасна, карацей, згуляць Apple, раструшчыць крэатыўнасць, раструшчыць. Тут жа ж яны трушчыць усё, ну, гітары, кніжкі трушчыць, ну, фарбы нейкія, карацей, нейкую статую, тыпу, антычнасць таксама раструшчым, ці што. Карацей, гэта прыкольная рэклама, але яна абсалютна выйшла не ў той час, і яна не вельмі падобная да увогуле таго пасыла, які павінна несці Apple пра крэатыўнасць. Яна тут знішчае крэатыўнасць, яна знішчае аналагавыя умоўна інструменты крэатыўнасці, каб проста раструшыць гэта ўсё, і атрымаўся вось такі планшетик самы танюсенькі, які нарабілі калісьці ў сваёй гісторыі. Так гэта тыпу яшчэ, ой, я нават не разабраўся, што канкрэтна. Гэта не проста рэклама нейкая пада iPad-а, гэта нейкі новы iPad. Так, гэта новы iPad, самы тонкі 5,1 мм, там, здаецца, 5,4 мм. Вось, ну і тым увогуле і была прадыктаваная гэта рэклама, што вось ён настолькі танюткі, мы столькі шмат яго ўпіхнулі, што прэсам давялося яго ствараць, раструшваць усё, што можна. Ну і зразумела, па праўдзе кажучы, калі глядзіш на гэта, мне не вельмі падабаецца, як знішчаюць тэхніку. Гэта не крыху так па-варварскі і проста неяк, па праўдзе казаць, яна не выклікае ў мяне нейкіх пазітыўных эмоцый. Яна выклікае ў мяне такі шок хутчэй. І гэта такое не павінна асацыявацца з прадуктам, які ты для нейкіх мастацкіх там творцаў спрабуеш прадаць. Ну добра, хай будзе так. Просто я зараз намагаюся сфармуляваць думку про тое, што умоўна там ну наконт усіх гэтых усяго, што адбываецца, пра думкі, пра пазіцыі, пра карацей, гадоў 20 я як-то думаў, што ну тыпу я і тое, што я думаю, гэта так, ну тыпу, гэта правільна. Все астатняе неправільна, усе дурныя, я адзін разумны. Потым нейкі перыяд жыцця ты прыходзіш ўжо на наступны ўзровень, ты разумееш, што ў прынцыпе не існуе нейкай праўды, так што у кожнага яна свая, і што мы, ну, і на аснове гэтага як бы па логіцы павінна будавацца нейкая грамадскасці, ты павінен знаходзіць сваё месца ў гэтай грамадскасці, выходзячы з гэтай логікі. І потым я нібыта зноў не тое, што не скажу, што я вярнуўся, але я лічу, што я зноў некуды ці вярнуўся назад, ці гэта ўжо зноў наступны нейкі ўзровень, дзе я зноў пачынаю думаць, што усе вакол не тое, што ўсе вакол дурныя, а ў тым сэнсе, што вось гэта разнастайнасць, яна настолькі разнастайная, што трэба трымацца за тую думку, якую ты думаеш. То бок, калі ты раней думаў неяк, ты думаў, ну, іншы таксама мае на гэта права на сваю думку, я буду паважаць яго думку, і ён можа быць правы, і я не буду адстойваць супер сваю пазіцыю. А зараз я ўжо пачынаю думаць, што настолькі ўсё разнастае, настолькі ўсяго шмат, што імаверна, варта адставіць сваю пазіцыю нават проста простое, што не існуе правільнай пазіцыі. І адзінае, якое хоць што ты можаш трымаць, гэта свая. Карацей, я все да таго, што мне нібыта вось пачалі рабіць гэтыя розныя там апошнім часу скасоўваюць, усё скасоўваюць. І я думаю, можа я просто не до конца відаць такі адукаваны, можа я не до конца успрымаю новы сусвет, і насамрэч гэтыя людзі ўсе разумеюць неяк нашмат глыбей, чым я, і яны разумеюць, чаму трэба гэта скасоўваць, чаму гэта не трэба, ну, нейкія такія глыбокія рэчы.
і пачынаеш думаць, што ну сапраўды просто ну калі скасоўваюць, імаверна яны маюць рацыю. І вось вяртаючы крыху раней на таго, што я сказаў, што я зноў вярнуўся ў пазіцыю, што не, падаецца ўсё ж такі трэба адстойваць сваё, і я нібыта вяртаюся той момант, што так, я магчыма, мне скажа, ты дзе, ты нічого не разумееш у сучаснасці, гэта трэба скасоўваць, гэта неправільна. Я ўжо вяртаюся той пазіцыю, дзе я імаверна буду выглядаць як нейкі просто душніла, але я скажу, ну харе, людзі, харе, ўсё скасоўваць. Не падабаецца, ідзі ў арэх. Цябе ж ніхто не прымушае глядзець гэтыя відосы, ніхто не прымушае купляць гэта iPad. Я пра гэта, тыпу. Красці вось такі доўгі ўступ у мяне. Ну, я тут з тобой пагажуся, што нейкая агрэсіўна, той узровень агрэсіўнасці, на які выйшла ўсё гэта скасоўванне, і нейкі фон увесь час негатыўны, які адбываецца, і вось гэта пастаянная негатыўнасць, яна крыху ўжо задзяўбла, і сапраўды яна пачынае цябе адварочваць ад вось гэтых нейкіх ідэй скасоўвання і увогуле таго, што гэта скасоўванне можа несці штосьці пазітыўнае і быць нейкім такім карысным інструментам. І ўжо робіцца проста цяжка разабрацца, таму што скасоўваецца ўсё. Калі раней была нейкая адна канкрэтная тэма, там, напрыклад, тэма расізма, да, гадоў 10-15, там 20. Калі Харві Вайнштейна гэтага за яго здзекі над гэтымі актрысамі сексуальныя адмянялі. Ну, то бок, ты як бы разумееш, што гэта той бок, усе жывуць неяк, балансуюць, потым узнікае такая вось сітуацыя там пра сексуальны гвалт, пра гвалт у сям'і, там пабытовы, ці там пра расізм. І ты разумееш, гэта сур'ёзная тэма, калі ўсе рэзка пачалі бухцець, сапраўды нешта здарылася, сапраўды нешта трэба ці вырашыць, ці падняць пытанне, нешта абмеркаваць. А зараз пра ўсё просто узбухаюць, пра ўсё адбываюцца скасаванні, і ўжо сціраецца вось гэта мяжа паміж тым, што сапраўды трэба абмяркоўваць, і тым, што камусьці не падабаецца, што галоўны там герой, вось гэта ж мэбзя жоўтага колеру, таму што гэта як нейкая цацка з яго дзяцінства, і гэта абурае яго дзіцячыя, не ведаю што, і нанесла яму псіхатраўму, таму трэба скасаваць гэта. То бок, змешваецца ўсё ў адно і губляецца нейкі сэнс, што варта таго, каб яго абмяркоўваць, а што не. І праз гэта я ж кажу, што разгубленасць, я не ведаю ўжо на што рэагаваць, а на што не рэагаваць, што так, што не так. Падаецца, дарослы мужик, дзядзька павінен ўжо ў свае 35 разумець, што нормально, што ненармальна. Дык я натуры прыйшоў да таго, што я ўжо зусім ужо згубіў усе свае берагі, усе арыентыры, маякі, ўсё хоць што, хоць неяк яно показвала, хоць які, хоць бляклы кірунак, хоць бляклы нейкі гэты маленечкі шлях, ужо ўсё просто ўсё, і ўжо не ведаеш, як рэагаваць. Тут добра вось гэта ілюструе тое, што адбылося на гэтым тыдні. Прадставілі Assassin's Creed Shadows, новы інсталмент у серыі Assassin's Creed, які гэтым разам завітае у сярэднявечную Японію, і гэта будзе гульня пра самураяў, гульня пра шынобі, два галоўных героя. Пра гэта чамусьці часта сталі забываць, карацей, мы зараз раскажам, як усё гэта працуе. Два галоўных героя, адзін гэта Наоэ, японка, забойца шынобі, другі гэта Ясуке, легендарны самурай, які сапраўды існаваў у Японіі ў 1550-х гадах нейкіх, і ён быў цемнаскурым. Ён патрапіў у Японію і да Набунагі ці нейкага там карацей вялікага феадала на службу працаваў на яго самураем. Вось. І тут жаба і гадзюка сустрэліся просто СЖВ воіны пайшлі ваяваць адно з адным, таму што, па-першае, гэта хтосьці ўспрыняў як блэк-вошынг. Ведаеш, ёсць white-washing, калі нейкіх герояў пачынаюць, тых, якія ў першай крыніцы, можа, былі цемнаскурымі, ці цемнаскурымі, ці азіатамі, іх граюць чамусьці акцёры еўрапеоіднай знешнасці. Вось. А тут, адбылося наоборот, што гульня ж пра самураяў, таму павінен быць азіят. Абурыліся адныя, што ой, што вы гэтых цемнаскурых цягнеце ўсюды
дзе толькі яны не патрэбныя, калі б вось не было гэтага сапраўднага нейкага цемнаскурага самурая, дык вы б штосьці іншае прыдумалі, каб толькі вось яго зацягнуць. Іншыя кажуць, што гэта белыя пачалі, ну, белыя расісты пачалі гнаць на тое, што ім пофігу, гэта быў бы азіят, не азіят, што яны вось з гэтым усім ваюць толькі з-за таго, што галоўны герой гэтай гульні будзе цемнаскуры. А пра тое, што тут ёсць другая галоўная гераіня, забойца Шінобі, увогуле ўсе забыліся, гаворка ідзе толькі вось пра цемнаскурага самурая. І зноўку пачынаюцца з двух бакоў усялякія скасаванні, адмены, таму што... Дык я яшчэ зверху табе накіну. Яшчэ на тэму сексізма. Хочаш? Залятая. Давай. Гэты буцерброд, дадатковы слой на гэты буцерброд, на стэрэатыпнае размеркаванне геймплейных роляў. Тыпу, што мужчына асілак з дубінай, а дзяўчына такая ўся танюсенькая, званюсенькая, і яна тыпу па стэлсу. Тыпу, што ось сексізмус, разумееш? Ну вось, каля ласка, вось вам цельны бутерброд усяго, што вы хацелі. Скасоўвай на любы густ. Каму што не падабаецца, прыходзь, націскай дызлайк, таму што гэта, дарэчы, арыгінальны YouTube ролик сабраў там неймаверная нейкую колькасць дызлайкаў праз гэта. Ну, таму што тут, я ж кажу, мог абурыцца хто заўгодна. Цікава, ці ёсць там хто абурыўся на... Не, павінен жа быць, хто абурыўся, напрыклад, на... Што ў нас там можна яшчэ абурыцца? На даспехі японскія. На... Што угодна. Там прыдумаць, там 4 хвіліны. Вы разумееце, там за 4 хвіліны знайсці тое, на што можна абурыцца, можна. Просто, вот, 3 секі. Гэта хто... абурыўся на конт цемнаскурага, там яшчэ была такая заўвага, што ўсе даўно прасілі і чакалі гульню пра самураяў, але як бы, тыпу, вы прасілі пра самураяў, але не пра такога самурая, а пра такога, ну, сапраўднага самурая, а тут як бы ізноў Ubisoft это самае. Гульня пра самурая, але ёсць нюанс. Але ёсць нюанс. Так, зноў падклалі, карацей, парася. Ось, так што, ну... А што тут сказаць? Ну, сінематык, па-першае, таму, значыць, мы нейкай геймплей мы нічога не ўбачылі. Па-другое, я не думаю, што мы ўбачым нейкі новы геймплей. Давайте, як это будзем... Не будзем шмат чаго чакаць ад Assassin's Creed, хаця я даўно нічога ад іх і не чакаю і забыў, калі, у прынцыпе, гуляў. Так, ты які, пачакай, я ўжо, пэўна, цябе пытаў, але ўсё ж такі, які апошні Assassin's Creed твой быў? Black Flag. Всё. Добра. Это было давно. Так, это было вельмі давно, сур'ёзна. Это яшчэ да часоў Стыма і ў часы усялякага піратства. Трэба толькі зазначыць яшчэ, што гульня выходзіць 15 лістапада гэтага года на PS5, Xbox Series XS і ПК. На ПК яна будзе даступная праз Ubisoft Connect. Я так разумею, гэта іхны лончер, чарговы нейкі там лончер. Карацей, у Стыме, я, здаецца, не будзе. Стандартная рэдакцыя гульні будзе каштаваць $70, Gold Edition будзе каштаваць $110, Ultimate Edition $130. Ну, все то же самое, як Star Wars Outlaws. Все те самые приколдесы. Ну і так як гэта Ubisoft Connect, у ім існуе падпіска, Ubisoft Plus, яна, здаецца, называецца, як по-іншаму. То бок, згуляць можна будзе танней, калі вы падпішыцеся на гэтую падпіску. Я, правда, не ведаю, колькі яна каштуе, але... Ідзі, што мы, падаецца, разбіралі, ну там дакладна до $20, то бок, калі не хочаце купляць гульню за $1 трыльён, можна проста падпісацца на месяц, адгуляць сваё і это самае. І скасаваць, зноў-такі скасаваць, калі ласка. Можна далучыцца да гісторыі скасавання нават так. Скасаваць Ubisoft уласну руч. Ну, в прынцыпе, што? Ну, я не чакаю, але зразумела, што сярод нашых гледачоў, я думаю, што хапае аматараў Assassin's Creed. І колькі бы частак, якія бы не выходзілі, ўсё роўна знойдзецца шмат людзей, які, ну, ж гуляюць мільёны. Каму? Ну, нехта ж набывае гэтыя мільён копій, правильно? Сапраўды. Слухай, не, я ж апошнюю гуляў ўсё ж такі Асасіна, гэта які Вальгала была, але я гуляў па працы. То бок гэта была не мая ідэя, так бы я ніколі не пачаў я гуляць.
Вось тады давай пяройдзем усё ж таки пойдзем далей по плану. У нас на чарзе тэхналагічны блок навінаў. Тут паговорам пра важнасць бэкапаў і бэкапаў. Карацей, чым больш максімальна вы бэкапаў наробіце, тым лепш, таму што яны вельмі важныя, і калі штосьці пойдзе не так, гэта можа скончыцца стратай усіх вашых лічбавых даных. І гаворка зараз пойдзе пра сітуацыю, якая адбылася з Google Cloud і з такім фондам, які завецца UniSuper. Гэта гісторыя павінна прымусіць вас задумацца пра тое, якія ўвогуле воблачныя сервісы вы для захоўвання нейкіх там фотаздымкаў выкарыстоўваеце. І калі ёсць такая магчымасць, бэкапіць іх і лакальна, і ў воблаку, і магчыма яшчэ ў адным воблаку для нейкай магчыма надзейнасці. А лепш усяго раздрукаваць гэтыя фотаздымачкі, і хай у вас будзе свой аналагавы альбом. Гэта даволі цікавая рэч, пра якую мы, здаецца, забыліся ўсе, таму што ў нашых бацькоў іх невераемная колькасць гэтых фотаграфій, а ў нас... Ну, конечно, даволі сумнеўна гаварыць пра тое, што супер, тыпу, сумнеўнае задавальненне. Это ж знакаміты мем, так? Тыпу, хлопец, напрыклад, ці дзяўчына прыходзіць да хлопца ў госці, ці хлопец да дзяўчыны, і маці пачынае дастае вось гэтыя талмуды, такая, ну, сядай, зараз буду паказваць, якая яго была маленькая піпіцька ў дзяцінстве. Такое. И она такая, дагэтуль такая, нормально. Это самое. Я, до речі, недавно так говорив, Жон сказав, що слухай, треба зробити. І гэта рэч такая, ну, сабраць нейкія свае самыя цікавыя, сабраць і гэта добрая памяць, і зараз нават гэта выглядае нашмат цікавей, чым раней, таму што раней это быў адзіны варыянт, як можна было захаваць, а зараз гэта ўжо нейкі такі, не ведаю, як сказаць, стыльна нават можа выглядаць. Можна сапраўдныя кніжкі там рабіць, друкаваць, і это можа быць цікава, ведаеш, бачу неяк у твітары хлопец рабіў такія альбомы, ён іх друкаваў як кніжкі сапраўдныя, яго па кожнаму году по кожнаму году была асобная кніжка, дзе ён там з 2015 года, ось 2015 год. Тут такія фотаграфіі, тут такі яго там цэлая такая палічка з гадамі яго жыцця адзначана. Вось, крыху адышлі ў бок. Зразумела, гэта ўсё будзе дражэй, але значна надзейней, калі вы насамрэч хвалюецеся аб тым, як захаваць свае лічбавыя даныя. Але факапы... Літаральна еще на секунду. Про альбомы. Але калі ў цябе дома будзе пажар, лічбавыя захаваюцца недзе ў аблоках. Гучыць як пагроза. Не падпускайце Рудзі блізка да сваіх дамоў, а то ён спаліць. Я яшчэ свой не спаліў, але ён, глядзіце, увесь драўляны, яшчэ не згарэў. Вось, на тыдні адбыўся, ну, дакладней расказалі пра цікавы факап, які адбыўся з Google Cloud. Google Cloud выпадкова выдаліў онлайн аккаунт UniSuper праз, як яны гэта называюць, беспрэцэдэнтную няправільную канфігурацыю. Чаму я не магу выгаварыць слова? UniSuper гэта фонд, у які ты ўкладаеш грошыкі, а яны іх множаць, інвестуючы ў розныя кампаніі ці акцыі. У такого кшталту фондах прынята на захадзе ашчаджаць свае пенсійныя зберажэнні. Агулам кантора кіруе 125 мільярдамі фондавых баксаў, якія прынеслі ім 620 тысяч чалавек, то бок такі даволі вялікая арганізацыя. І больш за паўмільёна членаў гэтага фонду тыдзень не мелі доступу да сваіх пенсійных рахункаў пасля таго, як адзіная ў сваім родзе няправільная канфігурацыя Google Cloud прывяла да выдалення прыватнага воблачнага уліковага запісу UniSuper. То бок не тое, што самі бэкапы зніклі, нейкім чынам зацёрліся, увесь аккаунт быў выдалены. І цікава, што у выніку у UniSuper ёсць
бэкап для гэтага бэкапа, то бок яны вось у Google Cloud у адным месцы storage у іх ёсць, дзе яны ўсё гэта захоўваюць, і ў другім геаграфічным рэгіёне таксама ёсць storage, дзе яны ўсё гэта захоўваюць, але праблема ў тым, што так як быў выдалены уліковы запіс, то і першы і другі storage яны проста зніклі. І такім чынам шматмільярдная кампанія, якая кіруе проста нейкімі неверагоднай колькасцю грошай, яна лічыць, што на тыдзень яе праца была паралізаваная. І тыя удзельнікі, члены гэтага фонду, якія маглі заходзіць там кожны дзень, правяраць, як іх расце фінансавая падушка бяспекі, нейкія іх пенсійныя ашчаджэнні, яны не маглі на гэта паглядзець, і зразумела ж, яны вельмі моцна хваляваліся, што тыпу гэта хакеры. Хакеры зараз усё у нас Хацкеры вось гэтыя. Так. Ну. Але гендырэктар Юнісупер, ён запэўніў, што гэта не была кібератака, ніякія асабістыя даныя не былі раскрыты ў выніку гэтага збою, а прычынай якраз такі быў збой воблачнага сервіса Google Cloud. Я ўжо казаў пра тое, што яны дублююць, і дзякуй Богу, я не ведаю, які чалавек, тэхлід, сісадмін прымусіў іх прадубляваць яшчэ вось усю гэтую базу, усе гэтыя даныя, якія ў іх былі у іншага правайдера, у зусім іншага правайдера, то бок не Google Cloud, і дзякуючы гэтаму вось яны змаглі узяць ад таго правайдера нейкія бэкапы, перадаць у Google Cloud, і Google Cloud змаглі аднавіць іх уліковы запіс і аднавіць працу праз тыдзень. Канешне, я уяўляю, як там ва ўсіх гарэлі дупы, просто там хутчэй за ўсё кранчы былі круглыя суткі дзеля таго, каб хутчэй вярнуць усё да того моманту, як гэта ўсё было. То бок у хлопцаў, лічы, было 3 бэкапы, 2 з іх пахерліся пад 0, і вось дзякуючы таму, што яны яшчэ ў 3-м месяцы крыху адклалі свае даныя. Зараз буйныя кампаніі пачнуць рабіць даўжэйшыя ланцугі бэкапаў. Там бэкап, а там 15 фірм на усялякі выпадак пасля такіх сітуацый. І так, Юнісупер разам з Google Cloud агучылі як-то агульную заяву зрабілі, дзе і расказалі пра факап Google Cloud. Рэзервовыя копіі звялі да мінімуму нейкую страту даных і значна палепшылі здольнасць абедзвюх кампаній завяршыць аднаўленне. Але для мяне дзіўна, што з аднаго боку дзіўна, з другога не. Яны ўсё ж такі знову вярнуліся до Google Cloud. Яны зноўку будуць там бэкапіцца. Пэўна, Google Cloud запэўніў іх, што такога больш ніколі не паўтарыцца. Вось гэта прыбіральшчыца, якая хутчэй за ўсё выпадкова штосьці наканфігуравала, яна пэўна будзе звольнена. І хутчэй за ўсё фонд атрымае нейкую значную зніжку за тое, што працягне карыстацца паслугамі Google Cloud. Слухай, гэта не так працуе, што ты было адзін раз самі на касарэзілі, усе такі, кідаем, ідзем да іншых, казлы, там же ж гэта ж бізнес, там доўгія ці можа казаць стасункі паміж імі. Нават можа быць зносены, і асабісты стасунак, дарэчы, там таксама імаверны паміж вярхушкамі. Гэта ж наладжваецца доўгія гады, і нават пасля такой гісторыі там, гэта я просто працаваў у адной такой канторы на світанку сваёй кар'еры, калі так можна сказаць. Ось, якая займалася якраз там рознымі там продажамі. Карацей, што да чаго? Там для таго, каб змянілі нават проста пастаўшчыка тавара, просто пастаўшчыка, гэта нашмат прасцей, гэта просто з іншага месца табе прывязуюць. Там столькі павінна ўсяго здарыцца, каб яны столькі разоў павінны накасарэзіць, каб просто змянілі. А ты кажаш пра тое, пра цэльную там нейкую базу даных мільярдных памераў, яны просто такі, ўсё, пераходзім куды? На Рамблер пойдуць? Куды яны пойдуць? Успомню, конечно. Я думаю, што там нашмат складаней будзе. Яны падлічылі рызыкі, што танней будзе зрабіць яшчэ адзін бэкап, чым пераносіць на кудысьці на іншую ту самую базу, ці на іншую да іншага, звязвацца з кімсьці іншым. Так што гэта цалкам нармальная сітуацыя. І яшчэ адна гісторыя пра воблачкі, воблачныя сервісы і тое, як яны ўжо непасрэдна для вашага карыстальніцкага досведу могуць быць
нечаканымі і незвычайнымі. Пасля абновы iOS 17.5 17.5 так адбылася абнова, і на Reddit пачалі з'яўляцца пасты пра тое, што з гэтай абновай юзеры пабачылі на сваіх тэлефонах здымкі, якія выдалілі шмат гадоў таму. То бок вось Topic Starter, які тут піша, ён выдаліў фоткі ў 2021 годзе, яны зноўку з'явіліся пасля таго, як ён абнавіўся да версіі iOS 17.5. Гэта дзіўна. Другі кажа, што у мяне такая ж праблема. Я ў 2060 годзе выдаліў 4 здымкі, а яны працягваюць у мяне з'яўляцца у тэлефоне. І пры тым, хутчэй за ўсё, раз гэта ў тэлефоне, ён хутчэй за ўсё ўжо некалькі разоў памяняў свой тэлефон. Гэта хутчэй за ўсё звязана з нейкай праблемай з боку iCloud, воблачнага сервіса, дзе, пэўна, адбылася нейкая рассінхранізацыя. То бок, здымкі туды былі залітыя, ты ў сябе лакальна іх выдаліў, але яны не да канца нейкім чынам зацёрліся на iCloud. І вось 15 гадоў прайшло, амаль што 14. Гэтыя здымкі яго пераследуюць, ён ніяк не можа ад іх пазбавіцца, ніяк не можа іх выдаліць. Скажем так, у іншых месцах гэта можа быць нават небяспечна. Так, таму што гэта цалкам верагодна могуць быць якія-небудзь нюцы, якія б ты не хацеў, каб з'яўляліся ў які-небудзь непрыемны момант. І галоўнае, канешне, каб калі ты прадаў свой тэлефон, ён, здаецца, будзе адвязаны ад твайго iCloud, але ва ўсялякім разе не хацелася б, каб у нейкага чалавека ў галерэі рэзка з'явіліся твае самыя прышындулікі, які ты там здымаў. Што канкрэтна адбываецца, незразумела, але ўлічваючы, што некаторыя з фотаздымкаў былі зроблены шмат гадоў таму і выдалены шмат гадоў таму, хутчэй за ўсё, гэта сапраўды нейкая рассінхранізацыя з iCloud. У праграме Apple Photos ёсць папкі, у якіх 30 дзён, на працягу 30 дзён захоўваюцца здымкі, якія ты выдаліў, і справа можа быць у памылках нейкай індексацыі, пашкоджанні бібліятэкі фатаграфій, і, як я ўжо казаў, вось гэтай рассінхранізацыі паміж лакальнай прыладай і тым, што захоўваецца ў тваім iCloud Photos. Гэта ўсё, хутчэй за ўсё, гэта так і будзе. Верагодна, праблема адбылася праз тое, што Apple паспрабавала выправіць памылку сінхранізацыі фатаграфій, якая здарылася ў абнове iOS 17.3, і ненаўмысна, зразумела, ж выклікала новую праблему з сінхранізацыяй, з рэзервовым капіраваннем у воблака. Каментарыя кампаніі я пакуль што не бачыў, але ж выглядае гэта даволі жудасна, таму што з мінулага да цябе прылятаюць нейкія напаміны, якія ты хацеў гэтым мінулым пакінуць, спецыяльна выдаліў, але ўсе не, імаверна, нават будуць нейкія шчаслівыя гісторыі таго, што нехта да яго вярнулася тая самая фатаграфія, якую ён згубіў калісьці там. З вадой. Нарэшце дакажу ім гэтым клятам казлам, што спісалі з мяне 5 рублёў лішніх. Вось, і гэта таксама, слухай, падымае пытанне пра тое, ці выдаляюцца насамрэч твае фотаздымкі, калі вось такім чынам нейкая частка з іх вяртаецца. Сітуацыя для Apple хутчэй за ўсё непрыемная, яна пакуль што не была нейкага такога масавага характару, але цалкам верагодна, што яна можа па выніку скончыцца судовымі позвамі і нейкім разбіральніцтвам. Уявіш, карацей, это ўсё адбылося, і недзе ў офісе ФБР сядзіць такі сотруднік. Так ваша там, як у тым меме, тыпу, спаліліся. З іх базы там неяк кудысь выпадкова злілася, такі, ой. Вось, таму да воблачных сервісаў трэба ставіцца з тым самым
засцярогай. Карацей, з асцярогай, так. Гэта можа скончыцца не надта добра. А я там нічога не захоўваю, дарэчы, мне Супрацоўніцтва там з ім. нічога няма. Я думаў, калісьці можа сабе там відосы, ведаеш, як бэкапіць тут закід. А нічога я не карыстаюся. У мяне там, напэўна, там это як Google Drive, там, напэўна, ёсць нават нейкае месца, я зусім не карыстаюся там уже. А ты, як я разумею, шмат карыстаешся? Ну, я карыстаўся Google Фото. Там жа ў цябе, калі быў Android, па-першае, ён ці это ўбудаваная галера? Не, это не ўбудаваная, здаецца. Можа, ўбудаваная. Карацей, там просто сінхранізацыя ў воблака, і гэта ўсё ў воблакі, твае фотаздымкі і відэа, якія ты рабіў, захоўваюцца. Вось, у мяне там сапраўды дзесьці з 2000, можа, 15-го года гісторыя гэтых здымкаў захоўваецца. Ну і так, здымкі, якія на камеру рабіў, я таксама туды закідваю перыядычна. Але справа ў тым, ёсць вялікая праблема з усім гэтым, што і у Apple, зразумела, што ёсць такая опцыя сінхранізацыі, як я ўжо сказаў. Праблема ў тым, што у змесце, у колькасці месца, якое ты можаш набыць, да прыкладу, як гэта працуе у выпадку з Гуглом. У іх ёсць вось гэты Google One падпіска, дзе асноўная гэта якраз такі storage, але у іх вельмі дзіўна працуюць гэтыя планы. Прабач, літаральна. Ты, дарэчы, заўважаў, што слова storage і storage вельмі падобныя. Storage, які ахоўвае storage. Ну, все, працягвай. Вось, у мяне план, дарэчы, на 200 гигабайт, я не ведаю, чамусьці тут на 100 гигабайт пазначана. Гэта відзікаўскі аккаунт, хутчэй за ўсё. Вось, карацей, 200 гигабайт, за іх я плачу штосьці каля $5 ці не, 5, 4, 20, ну, дзесьці так, карацей. Але праблема і Гугла, і Apple у тым, што пасля вось такіх на 100 гигабайт, ну, зусім маленечкі, 100 гигабайт ты заб'еш, там можаш за год забіць лёгка. У цябе адразу ідзе на 2 тэрабайта. І на гэтыя 2 тэрабайта яны будуць каштаваць проста нейкіх гіганцкія сумы. Там у месяц ужо будзе па $25 у цябе на гэта ўсё уходзіць, дзеля таго, каб захоўваць. А у Apple, я не ведаю, дарэчы, як гэта іх падпіска называецца, Apple One, не? Ну, пэўна, таксама Apple One і назавецца. Ці это iCloud One. Карацей, у іх яшчэ даражэй, там выходзіць нейкія таксама, у іх таксама тарыф 200, а потым адразу 2 тэрабайта. А вось якога-небудзь 1 тэрабайта, які быў пасярэдзіне па грашах і па змесце, Нейкую крайнасць, канешне, накідаецца. Ну, канешне. Это, ну, яны разумеюць, што ты 2 тэрабайта, ну, не заб'еш дакладна, але вось грошы ты за гэта заплаціш. Будзеш кожны месяц плаціць за ўсё, што... Падла такая, плоці. Ну, хітрынькія. Вось, таму, так, я сапраўды гэтым карыстаюся, але, пэўна, я зразумеў, што трэба рабіць лакальныя бэкапы, таму што я ўжо і на тым аккаунце падышоў да мяжы, і, тыпу, ці набываць 2 тэрабайта, ці нейкім чынам аптымізаваць свае. Мне падаецца, танней можа набыць, які, не ведаю, SSD-шнік, і туды... У мяне ёсць жорсткі дыск, ці як он там называецца. Але ён застаўся дома. Пытанне. Нядаўна мы гулялі у... Карацей, гаварылі HDD, SSD, і я рэзка спытаў, а слово Вінчэсцер адкуль пайшло? Чаму называецца Вінчэсцер? Это што, гэта лакальная прыдумка нейкая? Ці, ну, адкуль пайшло слово Вінчэсцер у HDD? Это ж не афіцыйная назва, ён же не называецца Вінчэсцер, а люсі кажуць Вінчэсцер. Можа, там які-небудзь механізм працы яго падобны да Вінчэсцера. Ну, Вінчэсцер же это наўрад ці менавіта зброя, ружо. Ну, імаверна, так, там, наверное, алгарытм... Там што горад такі. Зарад? І Вінчэсцер... Яшчэ браты Вінчэсцеры, ці на не Вінчэсцер, пачакай. У звышнатуральнага серыялу. Наш Вінчэсцер. А я не глядзеўшы, не ведаю.
Ну, ёкарны бабай. Ну так, Winchester Repeating Arms Company. Это просто так называлась компания. Я так разумею, это по прозвищу. Вытворчасці гэтага. ХДД? Не-не-не, вытворчасці гэтых райфл. А Райфл. чаму ХДД завецца Winchester, я не ведаю. Гэта ў нас толькі так Мне завецца? падаецца, чамусь нават ідэя, што это у нас толькі іх так называюць. Ну, тыпу, у постсавецкіх краінах. Глядзі, што пішуць на Вікіпедыі. Вось што я знайшоў у Вікіпедыі. Таксама ў 1983 годзе IBM прадставіла дыскавод IBM 3340 Winchester і модуль даных 3348. Першае значна камерцыйнае выкарыстанне галовак з нізкай масай, нізкай нагрузкай са змазанымі пласцінамі і апошні дыскавод IBM са здымнымі носьбітамі. Верагодна, гэта адсюль штосьці пашло. Але гэта дыскавод быў. Так. Не, ну гэта было Напаўдыскавод сістэма захоўвання даных Winchester. А. Вось так яна называлася. Там Карацей, гэта, пэўна, імаверна, нават якая-небудзь распрацоўка, тыпу, вынаходніцтва, якое запатентавалі, назвалі Winchester. Ну, напрыклад, так. і самы IBM, і ўсё, і пасля гэтага, напэўна, сістэму захоўвання на HDD называецца Winchester. Ну, імаверна, нешта такое. Ну, раней жа, як увогуле сістэм HDD як такіх па сутнасці не было. Вось такога кшталту яшчэ большыя шкафы. Праграмы загружаліся якім чынам? Былі перфакарты, на якіх былі дзірачкі. Гэтымі дзірачкамі штосьці было запраграмавана, і быў не праграміст, а аператар ЭВМ, які гэтыя ўсе картачкі засоваў, глядзеў, як выконваецца праграма, і нейкія вынікі працы этой праграмы потым прыносіў праграмісту, які сядзеў у сваім пакойчыкі і пісаў праграму ад рукі на гэтай самай папяровай бумажцы. Вось, і дыскі Winchester гэтыя, хутчэй за ўсё, гэта таксама было просто на іх запісана нейкая праграма, нейкія даныя. Спецыяльная жанчына прыносіла гэтыя дыскі, загружала ў гэты самы кампутер, у гэты шкаф, і яны там пачыналі выконваць нейкую сваю працу. Але дакладна я гэтага не ведаю. Карацей, вось такая вось гісторыя. Крыху пакапаліся, але нават была такая ідэя, што Winchester гэта гісторыя як з прынтарам. З Xerox'ом. З Xerox'ом, да. Што, типу, імаверна, можа, там быў нейкі вытворца на пачатку. Ну, не вытворца, але сістэма, карацей, дыскаў. Сістэма нейкая была, і вось, пэўна, адтуль это ўсё і пайшло. Усё так. Добра, давай рухацца далей. Крыху паговорым пра штучны інтэлект. Я не люблю ўсе гэтыя размовы пра іх. Абсмоктваюць з усіх бакоў, усе паўсюль. Правильно? Ну так. Ну, гэта можа крыху, ну, не крыху, гэта сапраўды карысней, чым біткоіны, крыптавалюты, веб 3.0, NFT і ўсё такое, але калі хайпа вакол нейкай тэхналогіі становіцца зашмат, яна ўжо просто ў горле табе стаіць. Ну, тому что там вакол хайпа заўсёды огромная колькасць людзей, ты самых Астапаў Бендераў і всех, хто просто прысмоктваецца да яе. І зразумела, што карыснага разглядзець скрозь гэту процьму некарыснай інфармацыі вельмі складана. Ты распавядзеш пра гэты, пра GPT, што там было выпусцена? Ну так. Ну я крыху. Галоўнае будзе ўсё ж такі не пра гэта. У панядзелак OpenAI абвясціла аб новых цікавых навінах пра свой прадукт. ChatGPT цяпер можа размаўляць як чалавек, там затрымка паміж тым, як ты яго штось спытаеш, і калі ён пачынае адказваць, стала меншай. Стане меншай, пакуль што яна не стала меншай. У яго вясёлы крыху замілавальны такі жаночы голас, які гучыць уражліва, нерабатызавана і трохі знаёма для тых, хто глядзеў у арыгінале фільм Спайка Джонса 2013 года. Яна, ось это слово, яна, Хёр, напісаў у твітары генеральны дырэктар OpenAI Сэм Альтман. Яна гэта назва гэтага фільма, і таксама тое, чым лічыць гэтую новую мадэль Сэм Альтман, галоўны кіраўнік OpenAI. Такім чынам ён спаслаўся на гэты фільм, у якім мужчына Хаакін Фенікс закахаўся ў асістэнта штучнага інтэлекта, агучанага Скарлетт Йоханссон. Навінка ўмее ўсялякае, зразумела, нейкія зноўку там неверагодныя рэчы,
таксама яна ўмее перакладаць там у рэжыме рэальнага часу, падтрымлівае з каробкі, дарэчы, беларускую мову. Прынамсі, пакуль не зусім падтрымлівае, з ёй можна будзе размаўляць па-беларуску, яна нават будзе адказваць па-беларуску, і яна зараз адказвае па-беларуску, але пакуль што галасавая мадэль не абноўлена. Працуе старая версія, таму не здзіўляйцеся, калі вы пачуеце, што яна гавора з акцэнтам нейкім такім дзіўным амерыканскім, ці ўвогуле будзе адказваць вам на іншай мовай, на рускай ці нават на украінскай. Як гэта ўсё будзе працаваць з беларускай мовай насамрэч, мы ўжо паглядзім як-небудзь пазней. Выпуск ChatGPT-4o быў хутка азброчаны значна больш важнымі, як мне падаецца, навінамі з OpenAI. Адстаўка сузаснавальніка і галоўнага навуковага супрацоўніка кампаніі Іллі Суцкевера, які таксама узначальваў групу супервыраўноўвання, Super Alignment Group, і таксама з гэтай жа групы сышоў адзін з лідараў гэтай групы, Ян Лейке. Што такое супервыраўноўванне? Гэта такая дэпартамент, які займаўся тым, каб зразумець, як кантраляваць, як кіраваць штучным інтэлектам, абы нічога дрэннага не сталася. Гэтыя два чалавекі, якія ўзначальвалі гэтую кантору, яны адтуль сышлі. Прытым адстаўка Суцкевера не стала поўнай нечаканасцю. Калі вы памятаеце, ён удзельнічаў і, магчыма, быў галоўным ідэолагам таго паўстання рады дырэктараў, якая адбылася восенню мінулага года, якая прывяла да таго, што часова быў звольнены Сэм Альтман, перш чым зноўку хуценька вярнуцца назад на сваё месца. Мы таксама пра гэта распавядалі. Там увогуле ўся гэта гісторыя заняла прыкладна ў пятніцу, там усё пачалося, наколькі я памятаю, нейкі ці ў чацвер, а ў панядзелак Сэм Альтман ужо вярнуўся знову на сваю пасаду. Там і Microsoft уже іх да сябе ўжо і забірала. Ужо там чаго там толькі не было. Вось, Суцкевер публічна пашкадаваў аб гэтых сваіх дзеяннях і падтрымаў вяртанне Альтмана, але з тых часоў ён у асноўным адсутнічаў у кампаніі і адсутнічаў у нейкай публічнай прасторы. Але тое, што сапраўды выклікала спекуляцыі, гэта маўчанне былых супрацоўнікаў. Суцкевер апублікаваў даволі тыповае паведамленне аб адстаўцы, у якім гаворыцца: «Я ўпэўнены, што OpenAI створыць AGI». Агульны, як там, Artificial General Intelligence, агульны, крацей, штучны інтэлект. Гэта якраз такі той штучны інтэлект, пра які нам пісалі фантасты мінулым стагоддзі, які сапраўды ўсё ўмее, ўсё знае, крацей, штучны жывы чалавек, умоўна. Вось, Суцкевер верыць, што ў OpenAI ўсё з гэтым трымаецца, працягваю далей яго цытату, і што OpenAI створыць AGI, які будзе адначасова бяспечным і карысным. Я вельмі рады таму, што будзе далей. Заява яго калегі Яна Лейке аб адстаўцы была простай: «Я звольніўся». Пасля некалькіх дзён гарачых здагадак ён расказаў, што перажывае, што OpenAI адышла ад культуры, арыентаванай на бяспеку. Лейке ўзначальваў вось гэтую каманду, якая разбіралася з тым, як кіраваць, як кантраляваць штучны інтэлект, як каб парабіць яго бяспечным, каб мы не атрымалі вось тое, што атрымалі са Скайнетам у фільмах пра Тэрмінатара. Зразумела, што адразу ўзніклі пытанні. Я думаю, што мы дзеля гэтага штучны інтэлект і робім, не? Каб знішчыць чалавецтва і устроіць адзіная мэта. Варушняк. Ну, а што, для іншага? Дык навошта гэта рабіць? Вось, шмат спекуляцый узнікла. Усе падумалі, што хутчэй за ўсё іх выгналі, што гэта тэрмінаваныя наступствы таго паўстання супраць Альтмана восенню мінулага года. Яны сходзяць у адстаўку ў знак пратэсту супраць нейкай сакрэтнай, небяспечнага новага праекта, які там робіцца ў OpenAI. Загадкі, зразумела, запоўнілі вось гэту пустэчу, вось гэта маўчанне, таму што ніхто, хто калісьці працаваў у OpenAI, нічога не гаварыў. То бок яны звальняюцца і маўчаць. І для гэтага... Загадкі дзіры нейкія. Так, для гэтага, як апынулася, ёсць
Зразумелая прычына. Прычына заключаецца ў тым, што яны, усе, хто звольніўся, яны баяцца страціць грошы. Таму што надзвычай існуе, карацей, надзвычай абмежавальнае пагадненне пры звальненні, якое вымушаны падпісваць супрацоўнікі OpenAI дзеля таго, каб вось гэтыя апцыёны, якія яны зарабілі падчас працы ў OpenAI, яны не былі адабраныя. Гэтыя апцыёны, якія могуць там каштаваць нейкія мільёны баксаў з улікам таго, як будзе ацэньвацца гэта іх кампанія. І яны падпісваюць пагадненне аб тым, што яны ніколі да канца жыцця не будуць крытыкаваць, выступаць з крытыкай кампаніі OpenAI ці штось такое непрыемнае. Дэмакратыя. Вось так. Ім забараняецца на ўсё астатняе жыццё якім-небудзь чынам крытыкаваць OpenAI, казаць штосьці негатыўнае пра кампанію, і ім таксама забаронена прызнаваць, што такое НДА увогуле існуе, што існуе такое пагадненне пра гэта. Калі яны парушаць гэта, то ім некае першае правіла байцоўскага клуба. Ніхто не павінен ведаць пра байцоўскі клуб. Калі супрацоўнік, які звальняецца, адмаўляецца падпісваць дакумент або парушае яго, ён можа страціць увесь уласны капітал, зароблены за час працы ў кампаніі, які, верагодна, каштуе, як я ўжо казаў, мільёны долараў. Адзін былы супрацоўнік Даніэл Какатайла, цікавая фамілія, але яшчэ больш цікавы чалавек, таму што ён адмовіўся падпісваць гэтую лухту. Ён напісаў на адным з форумаў, што гэта каштавала яму 85% як-то багацця яго сям'і, то бок ён, калі б ён падпісаў, ён бы быў на 85% больш багацейшым чалавекам. Але кажа, з іншага боку, вы не перажывайце, мне грошай хапае, мне шмат не надо, гэтыя 85% хай OpenAI засуне сабе ў сраку. Вось. І ён патлумачыў, што сышоў з OpenAI з-за страты ўпэўненасці ў тым, што кампанія будзе паводзіць сябе адказна з агульным штучным інтэлектам. Ён публічна пацверджваў, што яму прыйшлося адмовіцца таго, што, верагодна, аказалася велізарнай сумай грошай, каб звольніцца без падпісання гэтага арабскага пагаднення, якое, сапраўды недэмакратычна гучыць, што ты там да канца жыцця ні слова дрэннага не можаш сказаць пра кампанію, у якой працуеш. Я разумею падпісанне там тыпу пра сакрэты нейкія, гэта як бы цалкам лагічна, улічваючы, што гэта нейкі вытворца, які нешта стварае, і прамысловы шпіянаж, і гэта ўсё зразумела. Але калі нельга гаварыць кепска, дык гэта таксама, таксама нейкая расплывістая даволі рэч. Пад гэта можна шмат што падгрэбсці потым. Праз 10 год што-небудзь не тое крыху, зусім крышачку нешта не так з заценнем скажаш, ты яшчэ засуюць і грошы яшчэ забяруць. Так гэта самае цікавае, што гэта пагадненне пры звальненні. Ты не падпісваў такога, калі ішоў на працу. Табе гэта падсоўваюць, калі ты збіраешся звольніцца, і калі ты збіраешся атрымаць грошы ад кампаніі, якія ты зарабіў за ўвесь гэты час сваёй працы, нейкія там апцыёны, нейкія, карацей, бенефіты. І калі ты не падпішаш, ты гэтых бенефітаў не атрымаеш, а калі падпішаш, то ты лічыш, што закладнік таго багацця, якое ты атрымаеш. Вось таму пагроза грашыма... заробак табе аддадуць. Заробак табе кожны месяц умоўна даюць, але там гаворка ідзе пра такія значныя сумы, якія табе хопіць на тое, каб хутчэй за ўсё да канца жыцця не працаваць, калі жыць дзе-небудзь там у Мінску ці Беластоку. Вось. Ці так, дакладна. Я думаю, там одной месячной этой заработной платы хапіла б. Я табе скажу кошты, тут будь здоров. Меня кожны раз, меня аж подкидывая, заходжу ў краму, бананы 7,40 за кілаграм. Як это? Что за 7,40 за кілаграм, что подурели там? Вы адкуль гэтыя бананы привезли? Недзе 2 рублі знайшлі ў кошце па дарозе з Мінску ў Новагрудак, пэўна.
Вось. І пасля таго, як усё гэта стала вядома журналістам і іх чытачам, прэс-сакратар OpenAI апублічыў наступную заяву. Мы ніколі не адмянялі акцыянерны капітал цяперашняга або былога супрацоўніка і не будзем гэтага рабіць, калі людзі не падпісваюць пагадненне аб звальненні або аб забароне крытыкі кампаніі, калі сыходзяць. Крыніцы, блізкія да кампаніі, сказалі, што гэта азначае, што пасля публікацыі OpenAI хуценька змяніла сваю палітыку. Калі журналісты спыталі ў прадстаўніка OpenAI, ці азначае гэта заява менавіта змены ў палітыцы, атрымалі дупаўхіляльны адказ. Не чакаў, што я такое слово тут напишу ў сваіх падказках, але ён менавіта такі. Гэта заява адлюстроўвае рэчаіснасць. Нічога не пацвердзілі, не абверглі, сказалі толькі тое, што вось зараз у нас ўсё працуе такім чынам. Вось, і зразумела, калі апублічылі такі варыянт адказу, што не, нашы супрацоўнікі могуць сказаць усё, што хочуць, то Ян Лейке, ён ёсць у твітары, ён пакуль што падпісаны як супрацоўнік OpenAI, ён расказаў, крыху раскрыў падрабязнасці свайго сыходу. Ён напісаў, што не згодны з кіраўніцтвам OpenAI наконт асноўных прыярытэтаў кампаніі на працягу даволі доўгага часу. Цяпер мы нарэшце дасягнулі кропкі пералому. Я лічу, што значна больш працы павінна быць выдаткавана на падрыхтоўку да наступных пакаленняў штучнага інтэлекта, на бяспеку, маніторынг, устойлівасць да барацьбы з імі, канфідэнцыяльнасць, уплыў на грамадства і ўсё такое звязанае з гэтымі нейкія тэмы. Гэтыя праблемы даволі цяжка вырашыць, і я занепакоены тым, што мы не на траекторыі, каб гэтага дасягнуць. Карацей, Альтман аддаў перавагу прадуктовай частцы вось гэтага свайго штучнага інтэлекта, знізіў значна прыярытэт бяспекі новых распрацовак, і OpenAI ад Open там увогуле нічога не засталося, што нават людзі, якія працуюць над тым, каб гэта ўсё было бяспечна, яны робяць вось такія дэмаршы, сыходзяць з, пэўна, самай цікавай на цяперашні момант кампаніі света, якая сапраўды штосьці там рухае на пярэднім краі навукі, пярэднім краі тэхналогій. Вось, то бок гучыць так, што гэта, ведаеш, сапраўды як скандалы ў Скайнеце, тыпу, нам трэба карыстаць гэту руку тэрмінатара, якую мы знайшлі на закінутым заводзе, ці это самае, будзем рабіць там, даставаць чапы, ці нейкім чынам штосьці рабіць, ці не будзем. І вось такім спецыялістам, якія працавалі менавіта над тым, каб гэта ўсё было бяспечна, яны іх не звальняюць, яны сыходзяць самі, таму што разумеюць, што ніякім чынам не могуць у поўнай меры сябе рэалізаваць, паўплываць на тое, як распрацоўваюцца прадукты і якім чынам усё гэта працуе. Тут яшчэ, дарэчы, ёсць такі цікавы слайд, хтосьці выклаў каментары, дзе дэманструецца, якім чынам з 2021 года з OpenAI якраз такі сейфіці эксперты па бяспецы штучнага інтэлекта сыходзяць з кампаніі. Там у свой час тым-лід Oversafety Concern пакінуў сваю пасаду, потым яшчэ нейкі даследчык звязаны з бяспекай пакінуў. І карацей, людзі вось пакрыху скікаюць з гэтага карабля, таму што ім не падабаецца тое, што робіць Альтман, тое, куды Альтман рухае кампанію. Паўстанне супраць яго восенню 2023 года атрымала, карацей, паразу. І галоўнае для нас зараз, каб у якім-нибудь 2030 годзе вось гэта паўстанне мы не вывучалі у падручніках гісторыі пра тое, што гэта быў пераломны момант. Той момант, які можна было яшчэ задушыць гэту гадзіну. Так. Але, на жаль, мы звярнулі не туды. І вось дзеці зямлянцы, мы зараз ядзім жукоў, ходзім па вялікаму позву ў лес какаць. Спадзяемся, што да гэтага не дойдзе. Але вось гэтыя як-то сімптомы, яны не вельмі прыемныя.
Ну, нешта вось так, нешта, інфармацыя. ведаеш, такі душок ідзе, што справа ў грошах, справа нешта такое, да, што Ну, навука канешне. адчуваецца, што нешта там трэснула і моцна Microsoft, пэўна, туды свае ручкі зацянула. А ўсё, да чаго спрачыняецца Microsoft, як мы высветлілі, яно на мінулым тыдні. І вы нічога з намі не зробіце, але ў нас зноў у эфіры Microsoft і Xbox. І зноў Ну, яны так. нешта абасраліся. Ну, Так, давай. гэта ўжо я не ведаю, каторы раз мы хаваем Xbox, але Microsoft просто нам не пакідае магчымасці Ніяк. не абмеркаваць гэта. Так, таму што чарговы раз Microsoft вырашыла патрапіць у навіны Візіка, патрапіць А мы іх папярэджвалі. Мы ім гаварылі, а яны нас глядзяць. Мы ведаем, што яны глядяць. Філ. Ну, Ну, Філіп, ёкарны заканчвай. Філіпка, сынок, ну ёкарны, ну што ты нарабіў? Вось, паговорам пра вадкі-кал. Microsoft закончыла з набыццём гульнявых студый і прынялася за іх аптымізацыю. На мінулым тыдні кампанія зачыніла некалькі гульнявых студый, іх агулам 4, адна там пра мабілкі, яшчэ там нейкая, і дзве галоўныя, за якіх і паўстаў увесь сыр-бор. Гэта студыі распрацоўшчыкі Redfall, Arkane Austin і распрацоўшчыкі Hi-Fi Rush, Tango Gameworks. Tango Gameworks яны яшчэ рабілі Evil Within і Ghostwire Tokyo, але я, пэўна, магу памыляцца, дакладна не памятаю. Некаторыя члены каманды Arkane Austin далучацца да іншых студый для працы над праектамі у Bethesda. Папярэдняе абнаўленне Redfall будзе апошнім, паколькі Microsoft спыняе ўсе распрацоўкі гульні. Серверы застануцца онлайн, каб гульцы маглі атрымліваць асалоду ад гульні. Не ведаю, колькі там онлайн у Redfall, але, пэўна, не вельмі вялікі, хутчэй за ўсё. Тым, хто набыў Hero DLC, прапануюць кампенсацыі. Там яшчэ некае DLC, оказывается, было. Яго людзі інвеставалі, штосьці павінны былі палучыць па перадзаказах сваіх, але ўжо нічога дакладна не палучаць і не атрымаюць, і нейкім чынам Microsoft усё гэта будзе кампенсаваць. Распрацоўшчык Hi-Fi Rush Tango Gameworks зачыняецца цалкам. І здаецца, што ніхто з членаў каманды далучацца да нейкіх іншых студый Bethesda не збіраецца. Нагадаю, што Hi-Fi Rush выйшла ў мінулым годзе, і яна апынулася на дзіва цікавай гульнёй. Гэта у яе даволі незвычайная стылістыка такая мульцяшная і геймплей незвычайны, таму што гэта умоўна рытм слэшер ці штось такое, дзе табе пад музыку трэба было трапляць, пад музыку, карацей, біць на стылі ўсіх сваіх супернікаў. Гульня незвычайная, яна сапраўды выйшла цікавая, але з ёй была адна вялікая, проста гіганцкая праблема. Яе анансавалі на нейкім з мерапрыемстваў Xbox, на нейкім з мерапрыемстваў Xbox, і яе анансавалі, і ў той жа час адразу ж выпусцілі ў Game Pass. То бок пра яе ніхто нічога не ведаў, яе вось паказалі на нейкай агульнай прэзентацыі, яна адразу з'явілася, яе адразу выкінулі ў Game Pass, каб там змаглі гульцы гуляць, і ніякіх шансаў на тое, каб яе куплялі, каб пра яе даведаліся гульцы. Ніякага маркетынга, карацей, у гэтай гульні не было. Прайшоў год, казалі, дарэчы, я зараз знайду, Аарон Грынберг, віцэ-прэзідэнт па маркетынгу гульняў Xbox, пісаў тады ў сваім твітары, што Hi-Fi Rush стаў для платформы выніковым хітом ва ўсіх ключавых вымярэннях і чаканнях. То бок, чалавек, віцэ-прэзідэнт па маркетынгу, які павінен быў займацца маркетынгам гэтай гульні, гульня не атрымала ніякага маркетынгу, ён сказаў, што насамрэч яна, слухайце, перайзышла ўсе нашы чаканні і апынулася проста выніковы хіт. Дарэчы, шмат якія журналісты, гульцы, у прынцыпе, называлі
Hi-Fi Rush адной з лепшых гульняў эксклюзіваў прынамсі Xbox мінулого года, таму што гэта было сапраўды нешта самабытнае, незвычайнае, і скардзіліся на тое, што гульні не далі шансу на тое, каб неяк раскрыць сябе ў продажах. Яе просто выкінулі з вакна на галовы геймераў, і на гэтым усё і закончылася. Нядаўна, дарэчы, яна выйшла на PlayStation 5. Так. Вось, калі цікавіць, можна. І наколькі я памятаю, у Xbox вельмі задаволены. Пэўна, грашыма ці, ну, нейкімі там продажамі, тым, што там адбылося, так што будзем чакаць далейшых пераходаў на PlayStation. Гульняў усіх тых таго той невялікай колькасці эксклюзіваў, якія ёсць у Xbox. Ну, пра эксклюзівы Xbox там 9 чэрвеня будзе, здаецца, новая прэзентацыя Xbox Games Showcase. Там увогуле пачынаецца умоўная E3, так што у нас будуць такія гарачыя дзянькі. Ну, карацей, там павінна і гірзы новыя паказаць, яшчэ нешта новае паказаць. І хутчэй за ўсё мы даведаемся пра шмат яшчэ якіх гульняў, якія выйдуць на PlayStation 5 ад Xbox. Калі вяртацца да сітуацыі са звольненымі супрацоўнікамі, закрытымі студыямі, Tango Gameworks незадоўга да знішчэння гэтай студыі яна займалася тым, што пітчыла сіквел Hi-Fi Rush, другую частку гэтай гульні. Яны, ну, для Microsoft яны збіраліся рабіць нейкі працяг. Arcane Austin, ну, закрываюць прынамсі толькі Arcane Austin, там яшчэ ёсць Arcane іншае падраздзяленне, парыжскае. Леонаўская. Леонаўская, ось. Яна застаецца існаваць, але вось Остинаўская студыя планавалася, што яны вярнуцца да Immersive Sim'аў. Яны збіраліся набіраць людзей, каб рабіць наступную гульню ў свеце Dishonored. У іх таксама быў пітчынг на гэты конт. Яны хацелі зрабіць наступную Dishonored. А пітчынг гэта што? Ну-ка патлумач. Гэта калі у цябе ёсць умоўна ідэя гульні, як яна будзе гуляцца, што ў ёй будзе рабіцца, і ты просто расказваеш умоўным інвестарам ці людзям, якія адказваюць за тое, каб даць табе грошы, даць табе дабро на тое, каб працаваць над ёй. Вось. Зразумеў. Так. Ну, вось яны, ну, говори. Не, працягвай. Не, так ты это самае, ты ж гаварыце. Карацей, Dishonored хутчэй за ўсё мы ўвогуле больш ніколі не пабачым. Дакладна мы не пабачым яго ў бліжэйшае дзесяцігоддзе, таму што распрацоўка гульняў зараз цягнецца там па 5 з нечым гадоў мінімальна. І верагодна, што ў бліжэйшыя 5 гадоў у Microsoft не з'явіцца жаданне зрабіць новую Dishonored, таму што яны зараз заняты аптымізацыяй пасля таго, як набылі Activision Blizzard за $69 мільярдаў. І на бліжэйшыя 10 гадоў мы пра Dishonored хутчэй за ўсё нічога больш не пачуем. Гэтую франшызу можна пахаваць. Таксама Microsoft... Я вакол гэтай гісторыі крыху... Не, ўсё гэта хранова. Усіх звольнілі, гэта не кайфова. Зразумела. Просто я вось нават зараз просто гляжу. Самы Dishonored. Другі Dishonored, наколькі я бачу, якраз таки рабіла Arcane Leon. То бок, калі яны... Я не да таго, я не ведаю, якія там паміж імі те самае взаимаадносіны, можа і там, ну, але ж не трэба ж казаць, што яны цалкам закрылі Arcane. Arcane-то застаўся. Так, але Dishonored больш не будзе тут. Ну, калі яны там афіцыйна сказалі, што не будзе, это тады, канешне, іншы. Але факт таго, што ну там нейкія супрацоўнікі засталіся, якія нешта яшчэ разбіраюцца. Я ні ў якім разе нікога не абяляю, не гавару, што там усе у Microsoft, у Xbox там все добрыя людзі. Не, просто што Arcane ўсё яшчэ існуе, просто закрылі адзін з офісаў, адно з крылаў. Ну, скажем так, да, палову студыі закрылі. Другая палова, Leon, наколькі я ведаю, зараз займаецца тым, што працуе над Блэйдам. Так, быў анонс, што з яго атрымаецца, яшчэ вялікае пытанне, але будзем за гэтым сачыць. Таксама Microsoft па чутках плануе правесці яшчэ больш скарачэнняў, нават пасля зачынення вось гэтых студый.
Рэструктурызацыя праходзіць у рамках шырокамаштабнай ініцыятывы кампаніі па скарачэнні выдаткаў, якую па-ранейшаму не завяршылі. Пасля таго, як Microsoft купіла Activision Blizzard за 69 мільярдаў, кіраўнікі карпорацыі сталі больш пільна сачыць за гульнявым падраздзяленнем, той же Сацья Надэла. Падобна з гэтым і звязана правядзенне рэструктурызацыі з мэтай скараціць выдаткі, якія... Скарачаюць як толькі могуць. Ну, панакуплялі, цяпер скарачаюць. Вось такія у нас эфектыўны менеджмент. Цяпер я тады можна працягну про Xbox, што, ну, зразумела, што это ж не проста Microsoft, вы ж разумееце, што это в першую чаргу ідзе размова про Xbox, конечно же, як іх флагман гульнявы. Было View, інтэрв'ю вялікае з Сарай Бонд, это у нас прэзідэнтка Xbox на бягучы момант. Яна дала інтэрв'ю для Bloomberg і нейкія такія вытрымкі з яго наконт гэтых усіх сітуацый, якія адбыліся. Яна, значит, што яна сказала? Яна адзначыла, што апошнім часам індустрыя не расла і затраты і час на вытворчасць маштабных гульняў павялічыліся. Наверное, яна як бы падкрэслівае, што яны занадта шмат праектаў распачалі, якія просто, пэўна, не выцягнулі і, пэўна, чакалі з іншых праектаў, якія ўжо выйшлі, нейкіх большых прыбыткаў, але, пэўна, нешта пайшло не па плане. Яны зараз спрабуюць адначасова дапамагаць усёй сферы, чтобы гэта не значыла, я не ведаю, наколькі яны клапацяцца за ўсю гульнявую сферу, і забяспечыць устойлівасць уласнага брэнда ў падобныя пераходныя перыяды. Усе кажуць пра гэты самы пераходны перыяд, як кажуць, яго, пэўна, можа, і не існуе, але яны яго бачаць. Як і ўсе астатнія канторы, якія не ведалі, як звольніць супрацоўнікаў, чакалі, пакуль хто-небудзь першы заляціць пад удар журналістаў і геймераў, а потым пад шумок усе рэзка пачалі давай звальняць людзей. У Xbox і Microsoft адчуваюць адмысловую адказнасць за тое, каб іх гульні, прылады і сервісы існавалі ў любы час, нават калі індустрыя не расце. Бонд таксама адзначыла, што прымаць рашэнне аб скарачэннях заўсёды цяжка. Ім яны там усе плачуць і доларамі ўціраюцца ў гэты момант. Навіны, пра якія мы аб'явілі раней, выступаюць вынікам гэтых працэсаў, і мы імкнемся забяспечыць здароўе бізнесу ў доўгатэрміновай перспектыве. Бонд адзначыла, што прыхільнасць Xbox да ўласных студый працы з партнёрамі не змянілася. Важнасць Bethesda для кампаніі таксама застаецца высокай. Менеджер назвала серыял па Fallout прыкладам удалага супрацоўніцтва. Глядзі, каб толькі што серыял па Fallout не стаў адзінай прычынай, чаму яны яшчэ і Bethesda не разагналі. Ось, паводле яе слоў, зараз у Xbox спрабуюць дапамагчы людзям, якія трапілі пад скарачэнне. Ось такая гісторыя. Дарэчы, просто каб вы разумелі, чаму яна сказала пра Bethesda, таму што і Bethesda, і Arkane, і ўсе астатнія яны належалі ZeniMax Studios. А ZeniMax ужо як бацькоўская, яна ўжо належыць Xbox вышэй па іерархіі. Што да поспехаў гульняў, то Бонд сказала, што для кожнага тайтла свае крытэрыі. Яна паўтарыла, што рашэнні накшталт закрыцця студый прымаюць з улікам будучыні ўсяго гульнявога падраздзялення. Яна падзялілася данымі па тым, як паказваюць сябе гульні Xbox на PlayStation, але адзначыла, што рашэнні па іх партаванні прымаюць асобна. Аднак у кампаніі натхнёныя прыёмам нядаўна выдадзеных на PS тайтлаў. Як бы бачыш, значыць, яны ўсё ж такі у гэтым кірунку будуць, пэўна, развівацца, калі яны... Ну, слухай, усе гэтых заявы эфектыўных менеджераў, яны і пра Hi-Fi казалі, што гэта супер гульня, якая это самае. Таму я увогуле такая дзіўная рэч, у цябе на ёсць мільярд дзяліў бы ўсе гэтыя... Слухай, я разумею, я сапраўды, я цалкам разумею логіку буйных кампаній, якія панабіралі ўсякіх дробных кампаній, шмат праектаў, і тут разумееш, што нешта грошы куды ў трубу улятаюць, і нешта неяк трэба скарачаць, і нешта трэба недзе ўціскацца, ці нешта ад чагосьці пазбаўляцца. Гэта як бы, ну, такі бізнес у іх. Але я не разумею, вось няўжо у вас не было што іншае цекчы менш важнае? Ну, той самы Hi-Fi Rush,
Мне падаецца гэта якраз таки той кірунак, у якім можна якраз таки зарабляць грошы зараз укласціся ў распрацоўку другой часткі і гэта тое адкуль можна зарабіць грошы. Слухай, мне падаецца з улікам таго што зараз Xbox геймінг па сутнасці стаў Microsoft геймінг, то бок за імі над імі паставілі кантроль з боку галоўнай кампаніі, яны ўжо там не самі па сабе вошкаюцца пасля таго як гэтулькі грошай выдалі на набыццё ўсіх гэтых студый, то хутчэй за ўсё там просто які-небудзь таксама эфектыўны менеджер, у якога Excel табліца, гульню ў вочы не бачыў ніколі, але ў яго ёсць Excel табліца, дзе насупраць кожнай студыі там пазначана вось столькі-то супрацоўнікаў, апошняя гульня зарабіла-то столькі-то, яны просто адсарціраваў па тыпу колькі там хто менш за ўсё зарабіў, а яны не глядзелі на тое што прычынай таго што яны так мала зарабілі, пры тым што гэта былі добрыя гульны, гэта якраз такі у гэтых усіх эфектыўных менеджерах і заключаецца. Яны можа быць нават той самы эфектыўны менеджер не супаставіў, ты паглядзеў што Hi-Fi Rush прынесла не шмат, ён не супаставіў гэту слупок з тым слупком, дзе ў іх прыбыткі ад геймпаса, у які самым геймпасе гэты Hi-Fi Rush быў, А яны ж, слухай, яны ж нават не могуць яны могуць, канешне, адсачыць, колькі людзей згуляла ў геймпасе у Hi-Fi Rush, але пытанне тут у тым, што Hi-Fi Rush у яго не было шансаў нават нейкім чынам згенераваць дадатковую колькасць падпісак у геймпас, таму што без маркетинга, без таго што ты расказваеш людзям што вось выйдзе у нас такая-то гульня, яна вось такая-то класная, не класная, і калі б я хтосьці захацеў паспрабаваць, яны там забачылі, у нас не было гэтага геймпас, яны падпісаліся у там дзень выхада прыкладна гэтай гульні, і ты бы бачыў што вось по гэтаму спайку там была нейкая зацікаўнасць да людзей, а яе просто выкінулі увогуле без ніякага анонса, просто вось яна у сторы ідзіце гуляць, гэта такі ўжо дзе быў я чамусьці думаю, справа тут у тым што ніхто з тых хто займаўся не маркетынгам там не продажам нічым гэтым не былі ўпэўнены ў Hi-Fi Rush нават напалову, хутчэй за ўсё яны ўспрымалі гэта просто як нейкую часазабаўлялку, якая просто як дадатковая гульня, вось мы вам я пакажам, вось калі ласка на ўсё геймпас хочаце гуляць, яны хутчэй за ўсё і не чакалі што гэта гульня настолькі уразіць і настолькі прыцягне да сябе ўвагу, так бы безумоўна яны б канешне бы скалацілі вакол яе бы нашмат гучнейшую маркетынгавую кампанію, каб былі больш упэўнены ў ёй. Это так, гэта якраз такі пра геймерства, пэўна, вось гэтых людзей, якія там кіруюць геймерскай канторай. Калі памятаеш, у нас ужо аднойчы ўсплывала ў размове пра тое, што вось гэтыя гульнявыя хантары, якія ў геймпас там нейкія гульні збіраюцца, шукаюць, там дадаюць, нейкім чынам вядуць нейкія перамовы, як яны Baldur's Gate 3 хацелі за пару мільёнаў купім вось гэту медіокр гульню, тыпа сераднячок такі, як дадатачак да геймпаса будзе суперскі. Па выніку іх чуйка гэта, ведаеш, як свіня і апельсіны, яны разбіраюцца ў гэтым неяк вельмі слаба. Не, трэба прызнаць, Що зараз? У мяне там гэта камары на забойнік, забойца там такая штуковина, наб'е токам камарой, яна даволі гучная, на нейка муха заляцела. Што я гаварыў? Нейкая думка была, ладно. Што пра не, там нехта ўсё ж такі нешта крыху разбіраць, той же сам Manor Lords дадалі ж, разумееш, неяк жа яны спрацавалі на... слухай, ведаеш, чаму яны спрацавала? Таму што пра Manor Lords, як мне падаецца, было просто 3 мільёны віш-ліст у Стыме, і адна гэта ўжо. А тут пытанне ў тым, наколькі за які тэрмін да інфармацыі пра гэтых віш-лісты яны зладзілі гэта ўсё. Гэта мы не даведаемся. Што там яшчэ я хацеў сказаць пра гэтую цётку, што нагаварыла там нешта 3 вядра вады. Што яна адзначыла, што кампанія не збіраецца змяняць падыход да папаўнення геймпаса
і сёлета падпіску папоўніць некалькі буйных гульняў ад унутраных студый. Пры гэтым яна не удакладніла, ці ўвойдзе ў лік наступная Call of Duty. Ўсё ж такі трэба пачынаць хоць нейкія збіраць это самае плюсы з набыцця Activision. Ось, так што ну не ведаю, ці будуць яны іх дадаваць. Зрабіць Call of Duty эксклюзівам Game Pass, гэта канешне будь здароў было бы, але наколькі я памятаю, зарабіць можна было б больше, мне падаецца, ну, так. з этого геймпаса. Так, і гэта наколькі я ж памятаю, праблема ж якраз таки Call of Duty была з адной з асноўных пры гэтых разбірацельствах, што ну так, ім же наколькі памятаю забаронена рабіць яе эксклюзівам, што так, па гэтай справе, потому што гэта занадта буйны бренд. Ось. І што-то яшчэ я знайшоў цікавую інфармацыю пра вось гэтыя пра карпорацыі, не інфармацыю, а такі каментарый і просто на разважанне, так? Значит, это просто каментарый ў інтэрнэце, я не ведаю нават, дзе гэта было напісана, але недзе было напісана, ці нейкім у нашай прасторы, ці ў заходняй. Значит, гэта каментарый нейкага чалавека, просто так. Буйныя карпорацыі заўсёды займаюцца адным і тым жа, знішчаюць канкурэнтаў. Якім словамі, лозунгамі, намерамі гэта ўсё не прыкрывалася. Галоўнае для карпорацыі дамінаванне на рынку. Карпорацыям невыгадна рабіць дызонарды, таму што гэта дарагі якасны прадукт, які да таго ж можа не купіцца і прынесці занадта мала грошай. Тыя, хто гралапаніў, што зараз пад Microsoft распрацоўшчыкі нарэшце пачнуць, ну гэта пэўны час таму, пачнуць рабіць нармальныя гульні, як мінімум наіўны чалавек. Канторы скупляюць не для таго, каб павялічыць аб'ёмы якасных гульняў, а каб якасна ухіліць патэнцыйную канкурэнцыю, правесці рэструктурызацыю, пакінуць сабе патрэбны персанал, а ўсіх астатніх адправіць на вуліцу. І гаворка ідзе не аб імгненным прыбытку і не аб імгненных стратах у выніку той ці іншай буйной здзелкі, а аб стратэгіі выжывання, разлічанай на гады. Куды больш выгадна паніжаць якасць гульняў і афармляць і фармаваць у гульца звычку гуляць у гэтай нізкаякаснай гульні, прытым з тым жа коштам, якое магла б мець тэарэтычная Dishonored. Працы менш, грошай больш, адсутнасць канкурэнцыі. Калі не працуе ці працуе дрэнна, паўтарыць. Не выйшла сёлета, выйдзе ў наступным годзе. Калі азірнуцца на гісторыю гульнявой індустрыі, то вялікасць колькасць таленавітых распрацоўшчыкаў, трапіўшы ў склад буйной карпорацыі, проста знікаюць. Карпорацыі заўсёды былі забойцамі таленавітых распрацоўшчыкаў, таму што таленты альбо павінны працаваць на карпорацыю, альбо павінны месці вуліцы. Для мяне кропкай усведамлення гэтага факту стала, ну там пра Westwood Studios нешта не зусім зразумела. З таго часу адбылося мноства такіх вось забойстваў, і схема заўсёды была адной і той жа. Той, хто рабіў добры якасны гульны, сыходзіў, альбо яго куплялі, альбо куплялі і ставілі каманду на адкрыта кепскі праект і затым ухілялі. Ну, тут уже, конечно, такая уже пайшла больш тэорыя змовы. Але, ну, у гэтым усім ёсць. Зноў зараз падумайце гэта. Супраць карпорацыі. Я уже забыў, кто сацыяліст, я за карпорацыі. Ладно. Ну, ідэя такая, што тут ідзе размова пра доўгатэрміновую і зарабіць не канкрэтна на нейкай адной, а кіраваць рынкам, быць панад рынкам і глядзець, што на ім адбываецца. Гэта нашмат важней, чым ствараць нейкі канкрэтны прадукт у нейкай канкрэтнай студыі. Я памятаю, калісьці ў першых відзіках я рабіў такі прыклад, я калісьці там цікавіўся футболам, я паўтару гэты прыклад. У Сербіі чэмпіянат па футболе у Сербіі, і значыцца там я про типу футболе, я не памятаю, як правильно гаварыць. Няхай не то самае, на слух мяне не падвесяць за гэта. Значыцца, там ёсць некалькі сур'ёзных супернікаў, якія адно з адным увесь час змагаюцца, і ёсць і адна з каманд, называецца Царвена Звезда, гэта чырвоная зорка. Я думаю, што шмат хто пра яе чуў. Там є такія фанаты баявыя, не дай бог. І у іх ёсць, ну, была іншы час, калі я гэтым цікавіўся, была такая даволі цікавая стратэгія працы на унутраным футбольным рынку трансфераў, што яны ў першую чаргу, набываючы гульцоў
ва ўнутраным чэмпіянаце у ўнутраных каманд яны часта карысталіся ідэі таго, што ім кагосьці трэба купіць не таму, што ён ім трэба, гэты гулец, а набыць яго для того, каб ён не дастаўся камусьці. То бок не было важна, што мы яго набудзем, і ён там не прынясе нам нейкіх там супергалоў ці яшчэ нешта, мы, можа, яго просто потым перапрададзім крыху танней ці за тыя же грошы ў нейкі іншы клуб, але канкрэтна ў гэтым сезоне ён там на добрай форме, ён не прынясе карысць іншай і нашаму суперніку. І вось гэта логіка трансферная, яна існуе. Бок як таму да таго, што як бы іншыя ідэі пра розныя вось гэта, што здыміце свае шапачкі з фальгі з галавы, што пра тэорыі змоў, але гэта можа такое быць. Такое можа існаваць. Логіка таго, што не дзеля прыбытку ты нешта робіш, а дзеля разбурэння ў кагосьці іншага, ці не стварэнне не для таго, каб дакладней для таго, каб не стварыўся яшчэ адзін табе канкурэнт. Паспець яго учапіць, пакуль ён яшчэ не вырас. Вось. Такая крыху, канешне, з душком. З душком, я згодны. Я такое не люблю. Як толькі я бачу корпорацыя, я далей не чытаю, але я ўсё ж таки гэта агучыў проста як плюралізм поглядаў у відзіку, каб і прадставіць і нашых гэтых сяброў, хто бачыць паўсюль масонаў і іншых таксама. Вось, так што вось нейкая такая гісторыя ўся гэта з Xbox'амі і з Microsoft. А ты кажаш, не падрыхтаваўся. Малайчынка тут, конечно, не выдаў, паспрачаешся базу. Сказаць, выдаў базы, але ж не зусім, там уже і база такая псіхічная крыху. Выйшаў на двор, это скажу, что там горача. Мы пакуль з тобой сядзелі, но там нешта на дварэ нешта нагрэлася ўсё. Ой, як я ненавижу лето, я табе хочу сказаць. У горадзе менавіта. На вёсцы яшчэ нормас, а ў горадзе гэта просто жах. Мне падаецца, што лета любяць толькі лайдакі і дзеці. Все, больше ніхто его не любит. Ну и пенсия, конечно, потому что можно огурки сажать и на даче на летішчы сядзець. А люди, якія працуюць у лета, сядзець у горадзе у гэтых бетонных мяхах, это не дай бог. Я вспоминаю, на складе працаваў, у нас хоть прохладненько было, нормально на складе. Что можно было терпеть. Так. А у тебя там есть такая кондишны якія? Не, вось гэтай праблема. Я боюся, што калі тут такіх 35 пачне жарыць, так я тут самае хіраем. Зварышся там, Хір ведае. На тэму Xbox же, давай я закрану тэму, это самае Hellblade же мы чакаем, так? Як? Дарэчы, гэта крупны буйны рэліз у мне гэта месяце. Добра, што мы пра яго успомнілі ў кантэксце маркетынгу Xbox. Вось, я ж хацеў і распавесці. Вось, я ж таму у кантэксце, а ёсць у цябе спасылка, знойдзеш ты? Это у Twitter. Я відос знайду, ці ты пра што? Не про видос, там про... ты, может, не ведаешь. Карацей. Может, и видос. Значит, у контексте про маркетинг, про Xbox и про все, что это отбывается. 21 же мая у нас выходит Hellblade, другая частка. Это про... Я у першую не гулял, але я думаю, что, я заўсёды кажу про глухонемую дзяўчыну, але што она ж не глухонемая, не халеры. Карацей, свае у меня адносіны да этой гульнёй. Там быў такі смешны момант, дык вось гульня ўжо амаль выходзіць, ужо трэба усю гэту машыну маркетынгавую ўжо завозіць ва ўсю моц, каб ляпіла, гарэла і ўсё гудзела. Гульня ж геймпас выходзіць і на ПК, гэта ж табе бывае сам эксклюзіў, бяры, гуляйся. Там быў такі цікавы момант, што у Твиттары быў постер, не постер, просто зарабілі нейкі скриншот просто з трэйлера. І галоўны твіттерскі аккаунт Xbox, і все такія, што гэта
піп за такое. Ну типа яны ледзь не яшчэ на телефон бы сфоткалі з Монікам, ведаеш, што такое і запосцілі, што яны нават не, ну то бок нават ніхто нічога адмысловага не намаляваў. Гэта не скриншот з новага трэйлера, ну не штосьці новае, это просто з нейкага старага відоса, яны просто недзе у моманце зрабілі скрин і выкінулі. І там штосьці пытаюцца, чакаеце этот самы Hellblade ці што? Ці просто на... Ну нешта такое, што вось тут ужо амаль хуценька праз тыдзень будзе Hellblade, і все такія, што? Это што? Это увесь маркетинг Xbox? Ну. Так, значит, ну, кампанія зноў, зразумела, вінавацель даволі лянівым падыходзіць да прасоўвання кансольнага эксклюзіву. Пажартавалі, што кіраўніцтва падобна, што яно магло зусім забыцца пра выхад гульні. Але мне падабалася ідэя пра тое, што гэта як бы намёк на тое, што Ninja Theory просто яшчэ не ведаюць, што яны ўжо звольнены. Як бы няўмысна ўжо паказваюць, што ўсё, ну, типа, вы наступныя за то, што мы абмяркоўвалі літаральна тут 15 хвілін. Так што чакаю. Ой, ёп ты, голум. Ну, слухай, так, выходзіць 21-го. Так. Я на баксе калісьці пачынаў яе гуляць, я цалкам яе не прайшоўшы. Ад цябе ўпершыню і пра яе пачуў. Ну так. Яна сапраўды першая частка выглядала так незвычайна. Зараз я думаю, што трэба будзе, можа, набыць Game Pass. Першая частка, яна кароткая, там яе за 7 гадзін можна ўсё прайсці цалкам. Ось, гуляць першую, паглядзець, што будзе па другой. Тут крыху пытанне ў тым, што другую ўжо далі журналістам, яны гадзінку ці колькі там, некалькі гадзін, пэўна, пагулялі. Ну, хутчэй за ўсё, другая таксама будзе такой жа кароткай гісторыяй. Так, гаварылі, 7 гадзін ці нешта такое. Так, распрацоўшчыкі казалі, што яны хацелі, што дакладней, што ім далі столькі грошай, што яны могуць зрабіць другую частку такой, якую яны хацелі, каб была першая частка, то бок рэалізаваць усе свае нейкія жаданні. А журналісты пакуль што нейкіх такіх, як-то, я не чуў хвалебных, надта хвалебных водгукаў, кажуць, што гэта просто першая частка, але крыху больш экшанавая, тут больш экшана нейкага з'явіцца. Такая ж кінематаграфічная, такая ж прыгожая, але не сказаць, што штосьці тут новае і незвычайнае. То бок такога вау-эфекта, які быў у першай частцы, тут, канешне, не будзе, таму што гэта як-то мы ўжо бачылі гэты трук, фокус, таму цяжка другі раз адным і тым жа здзівіць, але будзем паглядзець. Пэўна, у геймпасе гэта ўсё, то бок можна ўзяць на месяц геймпас, прайсці 2 гульні, і гэта будзе значна танней, чым так, это будзе ўсё так, гэта будзе ў геймпасе. Дарэчы, калі мы ўжо закранулі яшчэ тэму геймпаса яшчэ, што у нас на геймпасе? На геймпасе ведаеш, што выйшла? Я нават не звярну. Immortals of Aveum. Памятаеш, колькі мы пра яе гаварылі? Колькі ты пра яе гаварыў? Не выдумляй. Колькі мы яе з табой абмяркоўвалі, колькі мы з табой яе глядзелі відосы, чакалі усе, аж пальцы пацелі. Так чакалі. Карацей, хто не памятае, гэта я ўсё цягнуў гэта відэа ўсё ў відзік. Call of Duty з магіяй мы неяк усё. Ну, я так я называў, тому што там страляніна з рук, як з гэтых, як з кулямётаў. Ну так, это Electronic Arts і, здаецца, мінулыя распрацоўшчыкі Battlefield ці чаго? Не, кажется, колды падаецца. Колды? Ну, можа быць. Я колды. Карацей, шутаноў, нейкіх шутаноў. Вось, і там так атрымалася. І вось, там же яшчэ была размова, што Immortals of Aveum гэты распрацоўшчыкі скардзіліся, што яны не тады выпусцілі, што не атрымалася, што не ў той час. І кошт, завысілі кошт, што для такой гульні у новым сеттынгу туды-сюды трэба было ніжэй кошт зарабіць, каб яна, можа быць, тады бы больш прадалася, тады бы сарафанная радыё спрацавала, яна бы яшчэ больш прадалася, а так яны адразу залупілі кошт і яе, бачыце, як перазараджаецца магія, як это, блядь, малайцы, могуць, умеюць, практыкуюць.
І вось вам Immortals of Aveum, вось яна з'явілася ў Game Pass, можете паглядзець. Яшчэ у Game Pass нядаўна з'явіўся Little Kitty Big City, гэта ў навінах, хто глядзеў навіны, я пра яе распавядаў пра коціка. Senua's Saga Hellblade 2, значит, 21 числа. І нешта мяне яшчэ цікавае тут зацікавіла. Lords of the Fallen, 30 мая. Я хацеў іх гуляць. Вось, і мяне, яна ось неяк па арбіце маёй цікавасці ўжо нейкі год яна круціцца, і вось ёсць, імаверна, магчымасць паглядзець, што вы тут за Lords of the Fallen. Гэта тыя, которые новыя, ці тыя, которые старыя? Ну, пэўна, старыя, я думаю, што... Не, слухай, з аднаго, што яны старыя. Старыя выходзілі яшчэ ў 10-х годах, там, 13-м, ці што. А потым тыя ж разработчыкі, распрацоўшчыкі вырашылі зрабіць гульню з такой жа назвай, але крыху іншую. Карацей, там такая. А ёсць Lords of the Fallen стары, ты ў стыме, я хутчэй за ўсё бачу, там яшчэ паўголы мужик крычыць на той самай. А чаго ён крычыць? Псіхічны. Не, ну Чаго это яшчэ нормально. будзе крычыць? Вось. Ну всё, я пра гэты Lords of the Fallen, все правильно, все, ну это ж нормальны, пэўна, выходзіць, я спадзяюся. Который на Dark Souls 3 падобны. Так, гэта ён. Я не ведаю, калісьці я ўсё ж таки перастану гуляць у гульні Souls-лайкі. Я кожны раз гуляю Souls-лайк, і ўсё, это апошняе. Потому что уже нема, уже все уже. Я же после Elden Ring мне давалось. Ну все уже. Харе. Уже харе. А вот тут уже это Game Pass уже знову свинью порося подклал. Разумеешь? Да, каже, гуляй. Амаль бесплатно. Так а Hellblade не думаешь сгулять? А я не думаю, что его запускать буду. Ну, гляди. Мне доўга яе будзе толькі тут у вёсцы пампаваць, разумееш. Мне ж не магу так узяў на ўсё натыркаў, мне трэба ўжо неяк з розумам. Гэта дапамагае, дарэчы, гульнявой вось гэтай санітарыі, гігіене гульнявой, што не накупіш, не напампуеш адразу за дзень 30 гульняў і такі не ведаеш, што гуляць. Уже адну спампаваў, ужо, ну, калі ласка, дзе гуляй, ну, потому што другую чакаць яшчэ мінімум суткі. Вось, так што, няблага. Давай тады вернемся до другой нашай слаўнай студыі нашего кансоля распрацоўшчыка Sony, пагаворам крыху. Як і Xbox, хоць і не паміраюць, але абасраліся добра. Працягваюць так хадзіць сабе. У Sony на гэтым тыдні выйшаў ПК-порт Ghost of Tsushima. Я думаю пра тое, каб яго згуляць, потому што у мяне зараз ёсць ПК, я магу сабе гэта дазволіць. Але праблема ў тым, што Sony працягвае адмаўляцца ад нашых грошай. Нашы грошы ёй не патрэбны. Калі вы памятаеце мінулым разам, а мы расказвалі пра гэта мінулым разам пра Холда? Так, расказвалі. Я ў навінах распавядаў, дакладна. Вось, мы расказвалі пра сітуацыю, якая адбываецца вакол Sony і Helldivers, пра тое, што там усіх прымусілі спярша падключыць гэты PSN, пасля таго, як падняўся шторм, яны адмовіліся ад гэтага, але зрабілі фінт вушамі і забаранілі продаж гульні ў 170 рэгіёнах Steam. 170 рэгіянальных крамах, як-то странавых, краінавых крамах. Карацей, Беларусь у гэты спіс папаў, Казахстан у гэты спіс папаў, Літва, Латвія, Эстонія ў гэты спіс таксама патрапілі, таму што ва ўсіх гэтых краінах, на ўсіх гэтых тэрыторыях, у ўсіх гэтых рэгіёнах нельга афіцыйна стварыць аккаунт PSN. Калі ты яго ты яго можаш стварыць, але не факт, ну ты такім чынам як-то нарушыш пагаднення, якое ты там націскаеш, што ты згодзін з правіламі PlayStation, Sony. І вось, калі аднойчы нікога, здаецца, яшчэ не бралі, ну ёсць нейкія чуткі, што там некалькіх кітайцаў заблакавалі за такое. Але, здаецца, за гэта не блочаць, але афіцыйна могуць, і ты за гэтым нічого не зробіш, і ўсе гульні, што ты там купляў на гэты аккаунт, яны ператварацца ў нішто. Адзін можа гэта здарыцца. І вось выходзіць Ghost of Tsushima, у гульні ёсць мультыплеерны мод,
Калі ёсць мультыплеер, то PlayStation вырашылі, што тут таксама абавязкова патрэбен быць патрэбен PlayStation аккаунт, PlayStation Network. І калі яны гэта ўцямілі, яны вырашылі, што таксама заблакуюць продаж цэлай адзіночнай гульні ва ўсіх гэтых краінах і рэгіёнах, дзе немагчыма падключыць PlayStation Network. Гучыць даволі тупавата з аднаго боку, з іншага боку яны хутчэй за ўсё разумеюць, што вось усе гэтыя краіны, яны там можа якіх 10% продажу прыносяць гульні, што тыпу наша мэтавая аўдыторыя гэта ўсё ж такі залаты мільярд, гэта вось Еўропа, гэта Злучаныя Штаты Амерыкі, Японія, вось гэтыя стандартныя рынкі. А з другой стороны, хутчэй за ўсё у Sony зараз адбываецца бязладдзе, няма улады, таму што калі вы памятаеце, у канцы марта ці пачатку 1 красавіка дырэктар тоже нейкі. 1 красавіка так Джим Райан сышоў з пасады CEO PlayStation, і вось толькі нядаўна, калі адбылася фінансавая справаздача, Sony расказала, хто будзе наступнымі дырэктарамі это PlayStation. Ужо будзе не адзін дырэктар, іх будзе два, адзін японец, другі амерыканец, адзін будзе ў Японіі сядзець, другі ў Амерыцы, і некія там адзін з адным будуць дагаварвацца, дамаўляцца. Ой, цяжка ім будзе у розных часовых паясах сядзець. Адзін ночы, другі ў дзень, і так вот будуць мяняцца. Не, ну там же ад Каліфорніі да Японіі не так шмат часовых гэтых паясоў. Пэўна. Я дакладна не ведаю, але хутчэй за ўсё. Я думаю, не адзін дакладна. Дакладна не адзін. Вось. І гэтыя два дырэктары, яны на сваю пасаду заступяць толькі 1 чэрвеня, таму пакуль што у Sony, гульнявой Sony, па сутнасці няма каму несці адказнасць за прыняцце нейкіх рашэнняў. Няма каму там дазволіць гэтыя гульні запускаць, прадаваць у гэтых рэгіёнах. Няма каму ўзяць на сябе адказнасць, ніхто не хоча быць крайнім за 16 гадзін. Прабач. Написано Каліфорнія на 16 гадзін адстае ад Токіо. І калі ў іншы бок, слухай, гэта атрымліваецца 8 часовых паясоў. Немало, я табе скажу. Я загуглю, я ж не прыдумаю, я ж не з галавы ўзяў. Зараз Гуглу таксама нельга давяраць, таму што ведаеш, што я там штучны інтэлект. 16 гадзін это ў сэнсе ад вострава Пасхі, і пайшла яна это самае. Это з усхода на захад. А калі ў іншы бок, то 8 гадзін атрымліваецца. Так, давай адкрыем карту і паглядзім на карце. Давай. Так, или трэба... Ось, у Токіо зараз 10 вечара, у Каліфорніі 6 раніцы. 8 гадзін, я ж кажу. Я думаў, слухай, значна менш. Там же Тихий океан адзін колькі цягнецца. Вось, 1, 11, 12. Што нароблена? Боже, хто? Што, падзяліць не маглі нормально. Што зрабілі? Карацей, добра. Мінус 8. Это Лос-Анджелес, минус 8. А Япония плюс что? Карацей, не разбираюся. Так, пэўна, ты правы. 8, 9, 10. Я знайшоў 24 timezzones.com. Час у Токіо 21:58. Час у Каліфорніі 05:58. Іх просто яшчэ і розныя дні. Добра. Калі разумею, это іх праблема, хай разбіраюцца. Самі разбіраюцца, згодны. А пра што я расказваў? Ой, нешта гаварыў. Я ж быў заняты пошукам часовых паясоў. Ты гаварыў пра Sony, пра новага дырэктара SEO. Усе яны селі, адзін у Амерыцы, другі ў этой самай. Карацей, калі я паўтаруся так, будуць два дырэктары, толькі з 1 чэрвеня да гэтай даты, хутчэй за ўсё, ніякага развязання вось гэтай праблемы мы не ўбачым. Гульні все таксама будуць жа забаронены да продажу ў гэтых рэгіёнах. Гэта ўсё звязана праз бяспеку ад судовых позваў. 100%. Так.
Таму што Потому што краіны дазволяць, а там не да, а ты, ну, карацей, каб не было ў іх вы праблемы, прадалі, ну, мы такія. потым это Да, так што да, яны што хутчэй за ўсё зараз новыя дырэктары прыйдуць і яны ў першую чаргу гэтым пачнуць займацца, але улічваючы, што гэта Sony, гэта японская кампанія з даўнімі вялікімі традыцыямі, рашэння Мгм. хутчэй за ўсё хуткім не будзе і праз Мгм. пару месяцаў можа мы штосьці пачуем больш прыемнае пра тое, ці зможам мы набываць гэтыя гульні па больш танных цэнах, ці прыйдзецца ісці ў нейкія іншыя магазины Steam'a, іншыя крамы рэгіёны Steam'a, каб там ужо плаціць нейкія такія больш значныя сумы. Вось, а да гэтай пары магчыма, што пірацкі сцяг ён нават будзе адзіным выйсцем для таго, каб там з чымсьці азнаёміцца, а потым гэта ўсё набыць, як гэта ўсё адбудзецца. Таму што лічы, што табе не пакідаюць магчымасці легальна нейкім чынам гэта ўсё набыць па тваіх рэгіянальных нейкіх там коштах, цэнах. Вось, Ну да. другое цікавае, што хацелася б расказаць пра Sony, гэта ў іх адбылася фінансавая справаздача. І згодна з гэтай фінансавай справаздачай некаторыя аналітыкі пішуць, што за 3 месяцы, апошнія 3 месяцы фінансавага года, ён, здаецца, заканчваецца там якраз таки 1 красавіка ў Sony, ці можа яшчэ пазней, Мгм. PlayStation 5 прадалі колькасцю 4,5 мільёна копій. Гэта менш, чым у мінулым годзе за такі ж перыяд, там было штосьці каля 6,3 мільёнаў копій. Але самае галоўнае, што аналітыкі, згодна з іхнымі нейкімі ацэнкамі, гэта ў 5 разоў больш, чым праданых Xbox Series X і S за той жа перыяд, за тыя ж 3 І вось мы вяртаемся да нашай любімай тэмы чарговага бясконца. бясконцага пахавання Xbox. Так, аналітыкі лічаць, што Xbox прадаецца вельмі дрэнна. Microsoft у сваёй справаздачы за гэты ж квартал не называла ніякіх канкрэтных лічбаў, як прадаліся Xbox, але яны адзначылі, што продажы скараціліся на 31%, то бок на траціну, і ў прынцыпе цалкам магчыма, што гэта вось такая бязрадасная суадносіны 5:1 не ў бок Xbox Series. Гэта пакаленне зноўку прайграна ўшчэнт, накуплялі студыі, што палову зараз з іх яшчэ параспрадаюць, таму што не ведаюць, як іх з імі ўвогуле А разганяць, як бы сказаць, разганяць трэба не студыі, а разганяць трэба менеджераў, якія там гэтым усім займаюцца. Ну, гэта лічы, што немагчыма. Там Ну так. культура менеджерства ўжо укаранілася. Што цікавае, Helldivers 2 стаў самым хутка прадаваемым тайтлам PlayStation. За 12 тыдняў з моманту, калі была зарэліжана гульня, яна прадавалася накладам больш за 12 мільёнаў адзінак, то бок каждый тыдзень лічы, што па мільёну прадавалася, і такім чынам яна пераўзышла рэкорд God of War Ragnarok, якая таксама добра прадавалася на старце, але яна, дарэчы, не даступная на ПК. І вось дзякуючы таму, што Helldivers прадавалася якраз такі на ПК, яна і... Ой, што бачна. Яна і так добра прадалася рэкордным нейкім накладам, яна дапамагла Sony зарабіць у гэтым квартале значна больш. Як кажуць таксама ж некаторыя аналітыкі, па іх прыкідкам Helldivers 2 прадавалася ў суадносінах 2:1, дзе 2 гэта ПК, 1 гэта PlayStation 5. І не трэба ж забываць яшчэ пра такую важную рэч, не трэба говорить, ну 2:1, ну было бы крыху менш, оно не так працуе. Каб не было гэтых самых ПК-геймераў, не стварылася бы такая вялікая колькасць геймераў, не стварылася бы такая хайп, хваля, і на PlayStation бы столькі не прадалося, як прадалося агулам. Так што кансольшчыкі, чарговы раз ПК-шляхта з вас за валасы з гэтага балота цягне. Так, і ёсць яшчэ адзін цікавы графік, які дэманструе непрыемную, як мне падаецца, тэндэнцыю. Гэта
узрост колькасці набытых лічбавых копій гульняў. Фізіка адыходзіць у мінулае, калі яшчэ ў 15 годзе лічбавыя копіі былі адказныя за 19% гэтых самых софтвер даунлоудаў, крацей гульнявых даунлоудаў, то 23, чаму тут 23 написано, дарэчы, гэта таму што это фінансавы год, все зразумела. Вось, то ў фінансавым годзе 23 70% гульняў набываліся якраз такі праз лічбу, і толькі 30% былі прадаваліся праз фізічныя копіі. Чаму гэта я лічу дрэнна? Это консоль. На ПК, напэўна, там лічбы яшчэ. Але я, дарэчы, сустракаў тут у медыамаркеце. Не, ёсць, конечно, але, конечно, лічбы зусім я ўпершыню такое бачу. Хаця это мы такія тут прывыклі. Это мы, ведаеш, наеліся рынкаў і гэтых усіх, і мы ўжо такія: о, можна купіць гульню ў інтэрнэце. Ну, ларкоў гэтых шапікаў. Дзе ты купляеш, прыходзіш, усталёўваеш гульню, і яна не усталёўваецца, ці не працуе, ці дзесьці ў цябе там павыразалі піраты палову цэны, ты ўвогуле не разумееш, што гэта прывыклі хадзіць нармальна ў краму, побач зайсці, купіць гульню, і нармальна ўсё працуе. У нас траўма пакалення. Вось. Гэта, в прынцыпе, ўсё самае цікавае, што я хацеў расказаць пра гэта. Не, так ты не говорю, 30% з 30 выросла до 70, так? З 19 до 70. З 19 до 70. Лічбавыя, так. Я зразумеў, но это нават неяк мала, я думаю, што болей. Ну, тыпу, у маім разуменні, мне зараз падаецца, што ўсе ўжо лічбы набываюць. А і бач... Ёсць яшчэ людзі. Ёсць яшчэ людзі. І чаму гэта дрэнна, хацеў сказаць, таму што гэта наступ на другасны рынок, менш магчымасці прадаць гэтыя кансолі, гэтыя дыскі з гульнямі. Можа мы прыйдзем да гэтага. Можа што-небудзь прыдумаюць, як-небудзь можна будзе свае лічбавыя копіі перапрадаваць, ці нешта такое. Ну, у будучыні, я ж не ведаю, чаго там только яшчэ не прыдумаюць. Ну, гэта калі толькі ўмяшаюцца ўсялякія еўрапейскія рэгулятары, якія любяць ўсё такое ўмешацца. Дарэчы, здаецца, у Аўстраліі штосьці такое адбывалася, і там нават штосьці можна такое рабіць, але я зараз не буду казаць, таму што я ў гэтым не ўпэўнены. Вось, у прынцыпе, гэта, пэўна, ўсё, што можна было расказаць. Мы нічога не забыліся пра гульнявыя. Пра гульнявыя, калі мы нешта і забыліся, але мы сюды так шмат, у прынцыпе, нічога і не цянулі гульнявога, таму што не забывайце глядзець гульнявыя навіны. Па аўторках выходзіць, там мы робім усё максімальна сцісла, все, што цікава, галоўнае, міні, ты самыя рэв'юшкі, я там зараз рыхтую звычайна па рэв'ю замежных журналістаў на ўсе гульні, што выходзіць, так што заходзьце па аўторках, глядзіце на свежачкі і на тое, што маглі прапусціць. Так, але мы яшчэ з вами, дарэчы, не развітваемся. Тут яшчэ мы адну навіну прапусцілі. Гэта навіна, якая тычыцца Windows на ARM. На тыдні ў Dell, вытворцы кампутараў, здарылася масіўная працежка. Журналісты атрымалі доступ да ўнутранага дакумента на 311 старонак, які тычыцца лінейкі ноутбукаў XPS 13. Самае цікавае ў гэтым дакуменце тое, што новы ноутбук з гэтай лінейкі будзе на базе ARM працэсара. На ім будзе працаваць Windows для ARM, і некаторыя з характарыстык прылады могуць уразіць па-сапраўднаму. Для спраўкі, ноутбукі Apple некалькі гадоў таму перайшлі на ARM-архітэктуру, і тыя самыя працэсары M-серыі выявіліся цудоўнымі, энергаэфектыўнымі, працавітымі. Да гэтага макбукі будаваліся на працэсарах Intel, архітэктура x86, якія звычайна выкарыстоўваюцца для персанальных камп'ютарах, і для макбукаў, і для іх Mac Studio, усіх гэтых Mac-машынаў. Вось. У мяне быў працоўны MacBook Pro 19 года на Intel, і калі на ім ішоў рэндерынг відэарогліка ў якасці 1080
ПП, то зімой я просто открываў в окно, ставіў яго, раскрываў яго, ставіў яго вось так плашмя, і каб ён рэндераўся, каб там зімнае паветра заходзіла, і я На першым паверсе таяў снег і ўзыходзілі рамонкі. Это быў сапраўдны шал. Вось М-серыя сапраўды стала рэвалюцыйнай, значна больш прасунутай па ўсім паказчыкам, чым вось гэтыя папярэднія ноутбукі. У панядзелак, здаецца, вось у гэты панядзелак, які будзе нейкая вялікая прэзентацыя Microsoft, верагодна, на ёй штосьці могуць расказаць якраз такі пра Windows на ARM, пра версію Windows, якую можна запускаць на ноутбуках з працэсарамі ARM. ARM-працэсары — гэта вось тыя, якія ў маках выкарыстоўваюцца зараз, гэта тыя, якія выкарыстоўваюцца ў тэлефонах, іх робіць як Apple, таксама іх робіць Qualcomm з такіх вядомых для Android. Вось. І што тычыцца ўцечкі Dell, згодна з ёй тэрмін службы батарэі, натуральна, вось гэтага ноутбука на ARM будзе вар'іравацца ў залежнасці ад мадэлі, але прагляд вэб-старонак пазначаны каля 13 гадзін на дысплеі FHD+, больш за 12 гадзін на версіі QHD+, і каля 9 гадзін на варыянце з дысплеем LG OLED. Ты просто литеры называешь? Что это? Что это бывает? Я не можу в этом разбираюсь, я такой чую. Зараз патлумачу. Прытым лакальнае прайграванне відэа высадзіць батарэйку ў нуль за 29 гадзін у версіі экрана на FHD+, калі вось раздзяляльнасць экрана FHD, Full HD. Калі гэта ўсё праўда, гэта насамрэч такое ўражваючае паляпшэнне ў параўнанні з бягучымі ноутбукамі на Windows, якія працуюць ці на AMD-шных працэсарах, ці на інтэлаўскіх працэсарах на гэтай архітэктуры x86. То бок, пэўна, сапраўдны ARM Windows ноутбукі на ARM яны прыходзяць, яны змогуць супернічаць з макамі у сваёй вось гэтай аўтаномнасці. Гэта даволі цікава, як гэта ўсё будзе па выніку у ўсялякіх там сінтэтычных тэстах, у прадукцыйнасці працаваць. Гэта мы яшчэ ўсё паглядзім. Ноутбук ад Dell, гэты XPS 13, ён будзе базіравацца на чыпе ад Qualcomm. Ён ужо будзе павінен быць прадстаўлены ў чэрвені гэтага года. Тады ж, калі па чутках з'явіцца і новая Microsoft Surface на базе ARM. То бок, ноутбукі на віндзе бліжэйшым часам могуць стаць не гаўном, з чым я вас усіх віншую. Гэта можа быць сапраўды, могуць стаць цікавымі машынкамі. Зразумела, што пэўна не першыя нейкія іх ітэрацыі, але паступова рухаюцца ў правільным кірунку, ў цікавым кірунку. Гэта можна толькі як-то парадавацца за тое, што Windows зможа канкурировать. Ну, в любым выпадку конкуренция это добра для спожыўца, што будзе яму з чаго выбіраць. Так, заўсёды толькі плюс. Вось, гэта тое, што я хацеў адзначыць з цікавосткі тэхналагічнай, якую мы прапусцілі ў першай частцы нашага падкаста. Што нам яшчэ ёсць абмеркаваць? Ці няма чаго абмяркоўваць? Нешта я хацеў сказаць. Можам на пальцах пералічыць, так? Давай. А вось давай. Я павінен лічыць. Ну, красей... Сёгуна на другі сезон. Ну, у вас яшчэ пра што гаварыць. Ну так, калісьці я ўжо расказваў, што мне вельмі спадабаўся Сёгун серыял, які планаваўся як міні-серыял, што гэта павінна была быць асобная 8-серыйнае шоу, якое так бы і закончылася, таму што кніжка закончылася менавіта на гэтым, і за ёй нічога далей не ішло. Аўтар нічога не напісаў, працягваць няма чаго. Зразумела, я калі даглядзеў Сёгуна, я крыху быў расчараваны тым, што гэта так закончылася. Я б хацеў даведацца, як там па выніку ўся гэта увесь гэты варушняк, які там замуцілі, ён будзе развівацца, таму што падавалася, што вось перад самым экшанам усё і закончылася. Вось, і вырашылі, што Сёгуна трэба будзе прадляць на другі і на трэці сезон адразу.
і галоўны актор у этого сёгуна Хіроюкі Санада, ён ужо пагадзіўся, што ён вернецца да сваёй ролі. Наўрад ці, ну я не ўпэўнены, ці будзе той жа Андзін, гэты замежнік, які патрапіў у Японію, прысутнічаць у працягу. Я ўвогуле не ведаю, што яны там зараз будуць рабіць, што яны там могуць панапісаць, ці будзе гэта цікава, так жа цікава, як арыгінальны першы сезон, але ну з такой асцярожнасцю пачакаем, паглядзім, што з гэтага атрымаецца, таму што, як вядома, калі першакраніцы няма, серыял можа даволі хуценька ператварыцца ў нейкае нешта нецікавае. Вось, яшчэ пару цікавостачак з нашага тэлеграм-канала. Так. Конечно, заходзьце ў госці. Заходзьце ў госці, там там, дарэчы, так, я пісаў пра тое, што выйшла Mad Max Furiosa, яна дэбютавала з 90% на Rotten Tomatoes. 24-го, здаецца, Вось я пра гэта хацеў сказаць, ага. Вось, можаш сказаць, калі хочаш. Не, ты ўсё сказаў. Не, я просто хотел сказать, что я чакаю. Вось мне гэта дзеўка падабаецца, вот это Аня Тейлор, такая цікавая у яе знешнасць. І што Фурыосу там сустрэлі там, што ў гэтых канах там пляскалі ў гэтыя ладкі, аж не маглі спыніцца, мазалі нацёрлі ў гэтых, так пляскалі. Так што чакаем, а калі б чакае яна это самае, а у нас ахрэнаве, калі ён там не ведаю, правда кажучы. У нас толькі што піраціць, сядзець, чакаць. Ну так. Не меней. Яшчэ з цікавостак, серыял Тэрмінатар, франшыза Тэрмінатар атрымае сваё ўвасабленне ў выглядзе анімэ. 29 жніўня на Netflix выйдзе Тэрмінатар Zero, першы сезон, выйдзе цалкам. Што гэта будзе, не зусім зразумела, але калі вас щось такое цікавіць, то абавязкова звярніце увагу. І яшчэ з серыяльных навінаў проста па пальцах пералічваем. Да Дзюны апынулася, што здымалі прыквел, я пра гэта не ведаў. Серыял Дзюна прароцтва, яго робяць для сервіса Max. Гэта той, который HBO Max, гэта той, который HBO. Яны вырашылі адмовіцца ад бренда HBO, які быў пабудаваны гульнёй Тронаў, які быў вядомы, ну проста шмат якім фанатам серыялу, і нават тым, хто асабліва за серыяламі не сачыў. Перайменавалі гэта ўсё ў Max, здымаюць для Макса. Але ў усялякім разе ведаеце, што выйдзе там Дзюна прароцтва, ён засяродзіцца на ордэне Бена Гессерыт, як ён там ствараўся. Карацей, падзеі будуць разгортвацца за 10 000 гадоў да таго, як нарадзіўся Пол Атрейдес. Вось, што з гэтага атрымаецца, таксама асабліва мы нічога не ведаем. Ну і ў прынцыпе гэта пэўна ўсё, што мы маглі расказаць з з серыяльных навінаў. Адзінае, картинку, конечно, я ж зараз не знайду. Показалі же здымак новага сезона Ведзьмара Хемсворда, той самы, які братан. Ты бачыў гэта? Ты разносіш. Ён такі, не магу, я гляджу, ну такі нейкі, это самае, які афэлак. Карацей, той, хто гуляе новага Геральта, хто не ведаеш, Генка Кевілта, ўсё, больш не Вядзьмар, цяпер у нас Вядзьмар, брат Хемсворта, другі Хемсворт, які, это самае, карацей, брат Тора, аж нагаварыў. Глядзіце, стаіць, ну такі ж, не, цудоўны можа быць, но якраз такі на гэтых здымках, не ведаю, так хочаш сказаць, афэлак нейкі. Ну тут увогуле нейка байкера тут больш падобныя. Ну, нешта такое незразумела, карацей. Так што там уже атрымаецца, я ўсё роўна, напэўна, не ўбачу, і ты, напэўна, не ўбачыш. Я, таксама. Я думаю, што шмат якія з нашых гледачоў, напэўна, ўжо і забыліся, што Ведзьмар да гэтай пары выходзіць, і яго яшчэ будзе цэлы асобны адзін сезон. Але, як я ўжо казаў, вельмі шкада, што гэта ўсё ўжо наздымалі, таму што бліжэйшыя 10 год наўрад ці мы пабачым добры серыял па Ведзьмару тым жа. Ну так, з мінулага серыяла Ведзьмара, нагадаю, што прайшло амаль чвэрць стагоддзя польскага, так што не мінімум яшчэ чвэрць будзем чакаць да чарговай рэінкарнацыі. Яшчэ што, калі закранулі мы, атрымліваецца, Ведзьмара, Цыры
Я просто недавно зауважил, у меня вышла, оказывается, новая частка планеты Малпол. Я пропустил. Я вельмі мне падабаецца гэта серыя. Я нешта так пропусціў гэты момант, і там же ж адну з гераінь грае якраз таки дзяўчына, якая грала Цыры ў серыяле Ведьмара. І вось пра яе вельмі станоўчыя водгукі, добрая каса ў кіно, і кажа, што в прынцыпе можна нават і паглядзець, што там атрымалася. Усім ніводнай планеты Малпол не глядзеў. Мяне ж хтосьці Да як так-то? А старых глядзеў? А ёсць старыя? Я толькі кніжку чытаў это французскага. Я зараз перакулю, я зараз скончу ўсё. Зараз выключу інтэрнет увесь усім. Карацей, ну ты шо? Конечно, это ж старые кино про планету Малпол. Там один из самых крутых твистов у кинематографе был. Это я недавно бачыў у твиттере, типу, скажите, что это не самый крутой твист, это там той момент, где, ну, короче, Чэмзік ходзіць недзе по пляжу, недзе незразумела, недзе ён там, недзе ён апынуўся, ці то на іншай планете, ці то ідзе, і тут показывается голова статуи свободы з пляжа тырчыць, ну, типу, что гэта зямля у нейкай далёкай будучыні, і все-таки вау! Ну, 30-40 гадоў таму гэта было шакуюча. Планета Малпол кайфовая, свой час кіно было, зараз же як это, рэмейкі, першыя мне вельмі з новых планет Малпол. Мне вельмі спадабалася. Чакай. Ладно, не буду проверять. Мне вельмі спадабалася Цезар, галоўная малпа, там, які ўсіх падбівае на рэвалюцыю. Не, ты паспрабуй паглядзець. Слухай, яны ў мяне чамусьці стаяць побач у вось планета Малпол, Гадзіла, Кінг-Конг, вось это ўсе фільмы пра жывёлаў, якія такі типу кринжовые. Не кринжовые, ну просто яны мяне нешта нават не зацікаўліваюць. Не, Кінг-Конг я таксама это некая гаўна не зразумела для мяне. Прабачце, фанаты. Не, там сапраўдна. Ну, не, так там ж разумееш, що там за гісторыя ў Кінг-Конг? Там уся логіка таго, што глядзіце, у нас ёсць вялікая гарыла, і яна ходзіць па горадзе, і гэта як з гэтымі, з Гадзілай. Глядзіце, у нас вялікая яшчурка. Ну, типа, логіка такая, глядзіце, у нас вялікі хтосьці, і ён просто існуе, і вакол яго існавання як бы будуецца ўсё кіно. А не, а планета Малпы, там якраз таки логіка ў тым, што Малпы захапілі ўладу на планеце як бы пасля чалавецтва. І у новым у рэмейках паказваецца, як гэта адбывалася, як прыйшоў заняпад чалавецтва, і як першая малпа, вот гэта Цезар, як ён рабіўся разумным. Такія кветкі для Алджернона, толькі без хренового конца, без дэградацыі. Ну, типу, што яна робіцца больш разумны, і такі, як ён яднае вакол сябе іншых жывёл. Ну, карацей, ну, трэба паглядзець, ну, паспрабуй. Ну, добра. Не чую энтузіазма, сёння будзе глядзець. Лепш мы з табой сёння жукоў паганяем у Хелдайверс. О, гэта абавязкова. Слухай, я яшчэ хацеў на крыху каментаў адказаць пад минулым выпуску. А чого твой окуляр? А я вот сеў, типу, крутое заканчэнне відэа хацеў зрабіць. Можна яшчэ выбух ззаду, але гэта моя хата, я нічога выбухаць тут узрываць не буду. Слухай, вось, а каментары што не падрыхтавалі? Я не падрыхтавалі на мяне, гэта я ўсё. Добра, это ўсё Рудзі. Карацей, там мінулым разам я крыху зацапіў зборку камплюктара. Я ж яго сабраў. Але я яго вам не покажу, тому што у вас дакументаў няма. Вось, не, насамрэч пра зборку я расказваў ужо крыху расказаў у твітары. Калі хочаце, можаце схадзіць у твітар. Тут дзесьці, вось яно. Тут дзесьці ёсць такая невялічкая справаздача пра тое, што атрымалася. Нагадаю, што гэта ў мяне маленечкі корпус SSF фармата як-то small factor, карацей, забыўся, як это расшифроўваецца. Вось, расказаў пра некаторыя нюансы зборкі, пра тое, што ведакартка апынулася крыху завялікая, і так як сілкаванне дае падводзіцца праз вось такі кабель, то ён крыху упіраецца ў верхнюю
крышку корпуса, таму тут трэба спецыяльна такі Г-абразны перахаднік зрабіць. Вось выглядае так усё даволі цеснавата, што па тэмпературах, таму што мне вось там, напрыклад, Пётр Гардзеев пытаўся, што там будзе захаложванне, а нічога добрага, гэта міні-печка, але калі чалавек хоча, ну, канешне, можна, я вось не разумею гэтых усіх камп'ютарных энтузіастаў, гэта пэўна як і аўтамабільныя энтузіасты і ўсе такія, которые ведаюць, як лепш з іх пункту гледжання, і што ты адразу гэта ты яшчэ рамонт з будаўніцтвам не рабіў, там яшчэ там разумееш, за КПД там за беларускай ККД, напэўна, коэфіцыент карыснага дзень. ККД. Там за ККД у 0,01% табе яйца адстрыгуць, што ты не так зрабіў, неяк не так, там нейкія зачумпурыў, і ўсё. Я так крычу, там яшчэ больш горшы людзі. Ну. Вось, адкажу на гэты каментар, пакуль што міні-печкі я не бачу, зразумела, што пакуль што не стаіць летняя спякота, калі тут сапраўды будзе 35 градусаў за вакном, то тут, зразумела, будуць зусім іншыя тэмпературы. Пакуль што з тых тэмператур, што я бачу, гэта айдл, спакой, гэта сёрфінг, там, YouTube глядзіш, што-небудзь такое. На відэакарце 36 градусаў, 36-40. На ЦПУ 42-45 здесь, так, карацей, яно ўсё скача. Вось, калі пад нагрузкай такой, таксама больш... Ой, куды ўсё закрылася? Крыху больш такая, скажем, геймерская нагрузка, але звязаная з тым, што ты толькі скачваеш гульні, вось, у стыме. Ну, тут трэба зазначыць, што ў мяне даволі хуткасны інтэрнэт, тут 343 мегабіта ў секунду, ўсё даволі хутка льецца, хутка записываецца, хутка разархівіруецца, таму што там архівы скачваюцца. Вось, бачу 64 на ЦПУ падскікае тэмпература. Вось, я ўжо крыху больш нагуляў, але вось гэта, да прыкладу, скрын з Helldivers 2, калі мы там бегалі на высокіх наладах, 1440p, 140 прыкладна кадраў у секунду выдае сістэма. Тут трымаецца на 68, ЦПУ 63, тут написано, але зараз становіцца цяплей, ён у мяне падрастае таксама да 68. То бок прыкладна... Я хацеў же згадаць, што мы гулялі, калі учора ці заўчора ты гаварыў, то у цябе ўвогуле да 70 з нечым паднялася. Ну так, да 70. Ну, гэта хутчэй за ўсё праз тое, што проста становіцца цяплей. Насамрэч, становіцца цяплей за акном, становіцца цяплей. Гарачая катачка была просто. Ну так. І ты запацеў, да. Ну, але калі экстрапаліраваць, да прыкладу, у працэсара, я не ведаю, колькі тут тэрбаліміт стаіць, хутчэй за ўсё нейкі 85 градусаў. Пакуль што я толькі бачу тэмпературы ў 70 пад гульнявой нагрузкай. Гэта сапраўдная real-life нагрузка. 70 градусаў, гэта нармалёва. Я не ведаю, як яно падскочыць далей. Летам буду трымаць вас, як это кажуць, у курсе. Вось. Таму пакуль што гэта не печка. Это не міні-печка. Шмат у якіх сістэмах, нашмат большых, MIDI Tower, Full Tower, дзе 100-500 вентылятараў, там тэмпературы будуць ці такія, ці нават могуць быць яшчэ больш цеплейшыя. Так, наконт камп'ютара яшчэ адно пытанне ад таварыша Вінстон Чорчилл. Ён спытаў самае галоўнае. Так, я пытанне згубіў. Прасіце ўсё праз вас. Карацей, ён спытаў самае галоўнае, колькі каштуе самае галоўнае ў камп'ютары RGB подсветка. Ну, як ўжо было відаць па гэтых самых па фотках, тут ніякай RGB подсветкі. Не, ну сучасныя камп'ютары не могуць. Яны базуюцца вакол RGB подсветкі. Спачатку набываецца RGB стужка ці RGB часткі, і ўжо вакол іх ужо накручваецца гэтая самая дэталь ад камп'ютара. Ну, это гэта калі гледзячы па ўсіх гэтых зборках, які ёсць у інтэрнетах і ва ўсіх. Таксама хацеў бы адказаць на вось гэты каментар, дзе тут пытаецца карыстальнік Альгерт Жыржа, дзе ў Беларусі 7800 X3D, гэта працэсар па 2000. Гэта тычыцца таго, што я калі... Ну, я зараз у Польшы знаходжуся, і я тут усе камплектуючы, ну, там просто камароў забівае страшна. Там, ну, як з турэллю на камаровасці. Бабых! Вось, я просто, ну, тут збіраў
карзіну гэтых камплектуючых. Па артыкулах я потым глядзеў, колькі гэта каштуе на онлайнеры. Вось гэты артыкул мне паказаў, што там каштуе 1000, сколькі там 900 было. Ну, карацей, вялікая розніца была з польскай. Апынулася, што гэта артыкул менавіта для каробачнага выдання. Чамусьці у Беларусі, калі табе прывозяць працэсар у каробцы, то гэта 10 на 500 рублёў даражэй, чым калі табе просто прывязуць у пластыкавай празрыстай упакоўцы сам камень без нейкай вось этой коробкі. Таму так, гэта сапраўды, тут я прызнаюся, адбылося miscommunication. Я не паглядзеў нейкія варыянты, просто браў артыкулы таго, што я набыў у Польшы, убіваў пошук, мне адразу паказвала гэты канкрэтныя вось гэтую штуку. Ну, тут таксама я не зразумеў нейкую толькі агрэсію чалавека, чамусьці ён вырашыў, што я ўсё ж такі набыў па беларускай цане гэты працэсар і тыпу напісаў патрыёны ціснуць пад абоз. Нібыта я як-то нерацыянальна скарыстаўся грашыма людзей. Мы патрабуем справаздачу, на што пайшлі нашы долары. Таму не, я імі скарыстаўся больш рацыянальна. Ну не так, ну конечно, але вось троху так. І што яшчэ тут было цікавага з каментароў? Напэўна, нічого такого. Вось. Ну і падаецца ўсё, што тычыцца нейкіх такіх удакладняючых тэхнічных пытанняў. Вось. Напэўна, і ўсё. Ну што? Ну ўсё, можам развітвацца. Вялікі вам дзякуй, што даглядзелі гэты выпуск відзіка, ён 42. Гэта як адказ на галоўнае пытанне ў жыцці. Калі у вас узнікнуць сур'ёзнае пытанне ў вашым жыцці, можете просто ўключыць 42 выпуск відзіка на любой хвіліне. Дарэчы, на 42 хвіліне вы знойдзеце адказ, так што можете зараз пераматаць на 42 хвіліну 42 выпуска і паглядзець, пра што мы там гаворым, і гэта будзе самае галоўнае, што ёсць у гэтым жыцці. Спадзяюся, там што-небудзь добрае. Выдатна. Так. Ну што, вам вялікі ўсім дзякуй, націскайце лайкі, падабайкі, як заўсёды, гэтым вы нам дапамагаеце прасоўваць відэа наперад, толькі наперад. Дзякуй за вашу увагу, пішыце каментарыі, самыя цікавыя, самыя тэхнічныя там якісь пытанні, што удакладніце, мы нешта не тое нагаварылі, удакладняйце нас, мы гэта абавязкова прачытаем і агучым. Дзякуй вялікі за вашу увагу.